Частка третья. Якія дарогі у полі ляжаць, і якія туманы ўстаюць над зямлёй. Неба холоднае і звонкае, як сонечны дзень, вятры дзьмуць над дарогамі. Што гэта? Сонца і мяккая зямля? Што гэта? Прасторы ветер, і трава, і дрэвы, і паўтоптваны ў зямлю жоўты ліст. Па дарогах імчацца, ідуць і паўзуць жывыя істоты. Ці не ад сонца гэта і ветру так востра свецяцца вочы ў чалавека, у чалавечага дзіцяці? Ветер трэпле на ім адзежу, так як з самага ранку трэпле голле, ліп і бяроз. На ветры кажушок, той усё саме без каўняра пахне тым жа ветрам і воўнаю. Пад барадою ў кажушку чорны гузік, на жываце выламаная з веніка цурачка. Так і зашпілены гэты кажушок. Чорныя і каравыя пальцы барабаняць у шыбу. Юзік! Юзік! Вецер б'ецца ў дах суседняга свірна, скрыпіць коваратам пад студняю, гойдае яго. Голыя ліпы і клёны шумяць за шыбамі ў хаце. Ціха. Дым ідзе з коміна, пахучы, здаецца, хваёвыя лапкі гараць. І скрозь цёмную шыбу відаць, як трапечацца ў печы агонь. А ніхто не адзываецца. Зноў стук у шыбу і няроўны голас: Юзік! Юзік! З хаты чуецца доўгі свіст. Бразгае клямка ў сенцах, сенечныя дзверы адчыняюцца, і на ганак выпоўзае маладая. Сенечныя дзверы адчыняюцца, і на ганак выпоўзае малая постаць, цыбаты хлапчук, стрыжаны белагаловы у новых палатняных галіфе, босы. Это ты, Юрка? Это я. Чаму ж ты адразу ў хату не ідзеш? Я думаю, што у вас там што робяць у хаце? Дык на што, канешне, замінаць? Думаў, што ты апранешся ды выйдзеш. Ты снедаў? Не яшчэ. А ты? Ну жо. Баіцца ісці ў хату, от дурны. Ідзі. Ці ж я баюся. У хаце пабеленымі дошкамі была адгароджана кухня, пахла скваркамі і блінцамі. Жанчына клапацілася каля печы. Ты снедаў, Юрка? Снедаў. Што ж ты снедаў? Ну, еў. Ідзі еш блінцы. Я не хачу. Ідзі еш. Я пад'еў. Та ты, Юзік, сказаў, ідзі, разам будзем есці. Юрка помаўчаў, паглядзеў на стол і сеў на лаву. Жанчына палажыла яму на блінет дзве скваркі, елі моўчкі, паглядаючы адзін на аднаго. Помаўчаўшы, Юзік сказаў: Я люблю нядзелю, хаця рабіць нічога не трэба. А ты, Юрка? Я таксама. Жанчына засмяялась. Ах, як вы перадалі лішне з работаю. Паўвярэджваліся небаракі. Юзік апраўдваўся. А што ж, не лішне мы і гуляем. От, малацы, работнікі. Юзік пакрыўдзіўся. Яшчэ смяюцца. Моўчкі даядалі. Жанчына адумалася, каб не пакрыўдзіць Юрку, гледзячы на Юзіка, сказала: От Юрка, дык праўда, што ўсё робіць дома. Ён і на полі ўсё робіць. За восень усё жыта забаранаваў. А ты? Дык адно кніжак сваіх глядзіш.
Добра, што хоць вучышся. І за гэта маладзец. Юзік пачырванеў, пакрыўдзіўся. Жанчына заўважыла гэта. От ты ўжо і надзьмуўся немаведама чаго. Еш, я табе яшчэ скварак падлажу. Больш не хачу. Дзякуй, сказаў Юрка. Пазашпільваліся, панадзявалі шапкі, Юзік стаў шукаць сваёй палкі. Я сабе ўчора вельмі добрую ядлоўцавую палку выразаў. Дзе? У кустах? Чо ж ты там быў? Коні хадзіў жыта зганяць. А зямля ж умерзла. Не, добра не ўмерзла, дык выгружваюць. Я стаяў ды падпільноўваў. Вельмі ж Паўлаў конь, каб ён здох, каб ён. Ты яго выганіш, а ён зноў. А ўсе коні за ім. Жанчына ўмяшалася ў гаворку. Павал адно, як чыё чужое канянё, угледзіць, дзе трохі ў шкодзе, дык гвалту наробіць на ўвесь свет, дурань белабароды. А свайго ніколі не бачыць. От богаткі чалавек. Стала падмятаць кухню, саладкавата запахло пылам, у падпечку засакатала курыца, загула муха на асвечанай сонцам шыбе. От каб яна здохла, і халадоў на яе няма, абы сонца прыгрэла трохі, дык і загула. Густы быў вецер, сіверам слаўся на стрэхі. Марознае бель ляжала на траве ў садзе, вада замерзла зверху і не раставала, сонца залаціла стрэхі і тонкія іголкі лёду. На непілованай на дровы асіне сярод двара крычалі рухавыя вераб'і. Не варушачыся, каб не спалохаць іх, Юзік сказаў: «А, памерзлі. Хадзем, Юрка, дамоем аўса. Знойдуць і самі. У нас у гумно паналазяць заўсёды па падстрэшу і адно стаўпы гнюсяць». Раптам забыліся на гэтую гаворку сваю, пайшлі ў сад, паселі за сцяною на старым бервяне. Зацішна было на сонцы. Голле гойдалася і шумела пад ветрам. Скрыпеў клён каля плоту. Расцярушаная салома варушылася каля сцяны. Сядзелі, слухалі ветер, бачылі падмарожаную траву, холодную зямлю, сіняе сонечнае неба і гаварылі. І, мусіць, адчувалі яны, ці думалі аб нечым большым, чым гаварылі. Прыпёршыся да сцяны плячыма, Юзік пагойдваў нагамі, бегаў вачыма па траве, платах і сценах, і ўсё гаварыў. От гэтая цётка гаворыць ліха ведае што. Яна хоча, каб я рабіў так, як стары. Я ж вучуўся, і нават яшчэ трохі і жыта баранаваў. Дык гэта яна так сабе гаварыла. Але добра так сабе. От дурны ты. Чаму? Каб яна тебе набіла, дык тады б нядобра было. А то сказала, а ён ужо і думае, ліха ведае што. Мала што хто скажа. Мяне бацька, як гэта тады набіў, з-за ваксу быў. Дык гэта балела. А што табе? Клопат вялікі, што хто там дзяўкне. Што гэта? Зашкодзіць? Чорт яго бяры. А ты тады доўга плакаў, як бацька набіў? Не. Не? А я ж нават бачыў, як ты назаўтра раніцаю.
у агародзе каля сцяны сядзеў і плакаў. Бо балела. Ты думаеш, не балела? Скрыпелі ўсе дрэвы пад ветрам, жоўты пясок насыпаны каля сцяны, пылеў, біўся ў салому, абсыпаў яе. Юрка, Юрка! Праз плот глядзеў у сад твар. Даўно не голены, укрыўся рудым шчасціннем, шапка сунута на вочы, зашмальцованы, разарваны і дрэнна сшыты казырок. Чаго вы? Ты ідзі ў хату, парасят накармі. А я пайду на место, я, можа, там доўга і не буду. Глядзі дому. І пайшоў. Роўна і лёгка ступаў нагамі, трымаў рукі ў кішэнях, вецер кудлачыў нерасчэсаныя валасы, што каля вушэй павылазілі з-пад шапкі. Кружыў ветер сухое лісце ў садзе і на агародзе. Чаго гэта, Юрка, твой тата на место пайшоў? Нечага, мусіць, трэба. Я пайду з табою к вам. Ходзем. Будзеш парасят карміць? Буду. У хаце было трохі чадна, пахла подмазка ад скаварады пад прыпекам. Згорбіўшыся, сядзеў над ёю кот, еў моцна чаўкаючы. Каб ты здох, каб ты, як нікуды ад цябе не ўхаваешся, а? Памаўзлівы, ліха яму. Кот бліснуў вачыма і замармытаў. Еш ужо, каб ты выдах, калі пагнюсіў. Вокны ад двара былі ў сонцы, на аконнай трухліне вільготнай мяккай зелянілася доўгая белаватая трава. Юзік стаў разглядаць яе. Што это у вас расце на акне, якраз як жыта? Юрка усміхнуўся. Гэта авёс. Я зрабіў спробу. Ці будзе ўсё зіму зялёны, ці пасохне. Узяў ды ваткнуў гэтую трухліну 5 зярнят. Бачыш, 5 каліў зышло. Акно яшчэ больш згніе. І так гнілое, чорт яго бяры, клопат. Узяў венік і пачаў падмятаць хату, Юзік падаў раду. Пакрапі вадою, а то вельмі ж пылу нарабіў. І ўдвух пачалі крапіць вадою хату. Сястрычка абазвалася з печы. Юрка, унесі ў хату гарбуз, мы гарбузікам дастанем. Няма мне часу, трэба парасят накарміць. Паселі ўдвух з Юркам каля рашкі, вылілі з гаршка памыі, накідалі сечанай паранай бульбай, закасаўшы рукавы, сталі душыць рукамі бульбу. Нечым кіслым бульба пахне. Пракісла, 3 дні стаіць. Ты заўсёды парасят корміш? Не, найбольш тата. А хто ў печы паліць? Тата. І есці варыць? Ну, няўжо ж само зварыцца? Вядома, што варыць. От, каб цётка Наталя жыва была, дык цяпер у нас жыла б. А чаго яна памерла? Я мала памятаю, я тады яшчэ малы быў. Занеслі начоўкі ў свінух, паселі на парозе і глядзелі, як парасяты тыцкалі лычамі ў цеста. За сцяною чуваць было, як уздыхаў конь. Зрэдку шараваўся аб сцяну ці аб жолаб. Зачынілі свінух, пайшлі паглядзець каням. Пад нагамі ў коня было сена. Вісело яно вехцямі і на краях жолаба. На сценах віселі старыя абручы, хамут. Жардзяная загарадка была забруджана курамі. За загарадкаю жаўцела ячменная салома. Шумныя вераб'і шмыганулі з яе па застрэшу на двор. Няўжо яны што ў гэтай
саломе знаходзяць. У коня жолаба авёс выбіраюць. Селі на парозе, гаварылі пра ўсё, што пападалася толькі на вочы і ўзыходзіла на думку. І не хацелася ім нікуды адсюль ісці, як бы гэта тут. Знайшлі яны для сябе пачаткі ўсяго, чым жывуць яны. Уздзёртая ветрам шамятала на суседняй страсе салома пад цвёрдым голлем голых ігруш. Чорная была салома на страсе. Гойдалася на ёй замарожаная лебяда, бялела салома трох каліў жыта. Шэрая зямля была пад чорным лісцем. Расцярушана была салома, раскіданы дробна пасечаны лом. Чыстае было неба, высокае. От, каб у нас быў лепшы конь, я ездзіў бы фурманкі куды і зарабляў бы. Думаеш, вельмі лёгка гэта? Я ведаю, што не. Памаўчалі, глядзелі на ўсё. Сонца яшчэ і цяпер грэе трохі. У зацішку дзіва, што грэе. Яно і зімою грэе. Дзе ты бачыў, каб табе зімою сонца грэла? Бо і грэе? Ідзі папробуй стаць, дзе ціха. Дык адразу цяплей табе на сонцы стане. Абы каб ветру не было. Я заўтра пайду на могілкі. Чаго? На рове нарэжу лазы. Танкая там расце, вербалос з чырванаватымі дубцамі. На што яна табе? Буду сяўнік плясці. Саломы? Але? Ці ты ж умееш? Ха! От важнасць вялікая. Ведаеш што, Юзік? Ну што? За каго ты хочаш быць, як некалі вырасцеш? За настаўніка або за доктара. А я за каморніка. За каморніка лепш. Хаця поле мераеш, ды ўсё. Але як гэта ён вылічвае? Паставіць нейкую прыстройку, паглядзіць і ведае. А я думаю, што гэта чаго іначай на могілкі пойдзеш. Ты сваю маму памятаеш? От дзіва. А я дык неяк не магу прыпомніць, які твар быў у мае мамы. Не магу здумаць. Всё неяк прападае з вачэй. От як Алеся ў бацька памёр, дык у Алеся здымак застаўся. Яны удвух з бацькам знімаліся былі. Дык ён паглядзіць і ведае. А я дык ніяк не магу прыпомніць. Неяк не то, што я гэта забыўся, але каб як мае быць успомніць, дык не магу. У нас таксама няма здымка мамінага. Як тата пастарэе, дык я з ім здымуся. Як памрэ, дык каб здымак застаўся. А я з бацькам здымацца не буду. Чаму? Бо для мамы будзе крыўдна, што яе твар я забыў, а бацькаў заўсёды буду памятаць. Мама не любіла сварыцца.
От была добрая. Дзе гэта Мікалай? Няма на рабоце недзе ўжо 3-й тыдзень. А Бубен яго дома? Бацька дык цяпер агледзеўся. Всё гаворыць, што маці была добрая. Няхай бы ён тады гэтак гаварыў. Цяпер дык ён і разумны зрабіўся, як пабачыў сам. Гэтак некалі пашкадуе, што біў мяне. Ды позна будзе тады, я ніколі не забуду гэтага. Аж 3 тыдні пісагі на мне былі ад папрушкі. Ой, падла старая, гэтая дурная, гад. Не можна так на бацьку. Чорт яго бяры з гэтакім бацькам. Каб было за што? А то я там шчацінне трохі ўзяў, да я ж купіў ваксы. Можна ж, это мало што можна без ваксы абысціся, але калі я купіў, дык не збяднела ад гэтага яго гэтая гаспадарка. А сам, дык у той жа дзень пайшоў, ды ўсё шчацінне прапіў. На гэта дык ён маўчыць. А пасля дык ужо ліжацца. Можа, кажа, табе, Юрка, новую шапку купіць. Як бы ён сам не ведае, што мне шапка патрэбна. Адно гаворка. Каб хацеў купіць, дык пайшоў бы, ды моўчкі купіў бы ўсё. Дык яшчэ пагаворыць раней. І ўсё роўна не купіць, адно цвеліцца. Так усё. Сядзе на лаву, ды сам з сабою гаворыць, як дурны які. Або на чортах гэты конь гэтакі. Всё роўна ім няма ўжо больш як рабіць. Няхай бы прадаў, лепш ужо без коня быць, як гэтакага коня трымаць. І як гэта ён жыве, гэты конь, нічога не еўшы. Падышлі да жолаба. Пастаялі. Юрка адгарнуў сена ў адзін бок, прынёс сянец аўсянай мякіны з аўсом, усыпаў у жолаб. Мякіну конь пачаў есці, з'еў яе хутка. Палажыў морду Юрку на плячо, ляпаў губамі ў яго над вухам. А братачка ж, вот ляпае. Ёзік паслухаў і згадзіўся, але, ай-яй-яй-яй. Ён яшчэ больш мякіны хоча. Прынеслі яшчэ, насыпалі ў жолаб і зачынілі хлеў. Пайшлі ў хату, дасталі з паліцыі Мікалаяў бубен, пачалі бубніць і скакаць па хаце. Сястрычкі пачалі на печы смяяцца і рагатаць. Весела крычалі яны ўдвух і бегалі па хаце. Нечаўку адчыніліся дзверы і ўвайшоў бацька. Што это вы робіце? На што вы пылу гэтулькі нарабілі? Бубен зараз жа апынуўся на паліцыі. На табе шапку, сказаў бацька. Юрка ўзяў шапку, адразу памераў. Шапка была сівенькая, зімовая. Ну што, якраз? Якраз. Колькі вы далі за яе? 5 злотых. Думаю, ліха яго бяры, табе, сынок, шапка патрэбна, студэнт, вучышся добра. І каб у парванай шапцы хадзіў, насі здароў. Парасят накарміў? Накарміў. Удвух выйшлі яны зноў на двор, і было несамавіта Юрку перад Юзікам у новай шапцы, купленай кагадзе бацькам. Яны ішлі абветранаю, сонечнаю
і халоднаю вуліцаю ў канец, дзе на сухім лопусе лямантавалі дробныя птушкі. Так яно ўсё і рабілася кожны дзень, дзень за днём. Скончыўся шум восені, і была весялосць яе халодная, калючая. Ішлі сваёю дарогаю дробныя здарэнні, шэрыя падзеі і гаворкі пра іх. Ветраныя былі дні. Вецер дзьмуў шмат дзён, перагонамі сыпаліся на зямлю снегавыя крупы, пасля зноў глядзела на зямлю сонца. Снегавыя крупы мяшаліся з пылам, чарнелі, прападалі, востры холад трымаўся ўвесь час. Заўсёды дзень пачынаў меркнуць ужо, як прыходзіў Юрка са школы. Даставаў з печы гаршчок, еў і ішоў у гумно памагаць бацьку малаціць. Таміўся хутка, і пакуль бацька ператрасаў у салому акалочаныя на два бакі аўсяныя снапы, рад быў пастаяць і аддыхацца. Зараз жа зусім сцямнела, і бацька зачыняў гумно. Юрка паіў коня і карову і ішоў да Юзіка чытаць назаўтра школьныя заданні. Але перад гэтым абодва з Юзікам выходзілі яшчэ на вуліцу, свісталі, зазіралі ў чужыя двары. Некалькі дзён засаб бачылі, як Алесь прыязджаў з лесу і, паставіўшы ў хаце на акне лямпу, каб свяціла на двор, скідаў з воза дровы. Раз падышлі да Алеся. «Алесь, дай мы наабдзіраем з гэтага галля калматага моху». «На што ён вам?» «Мы паробім сабе з гэтага моху вусы і бароды і будзем палохаць». «Каго? Каго-небудзь, усіх». «Абдзірайце». Раз стаялі ў Алеся ў двары і слухалі, як Тамаш, трымаючы рукі ў кішэнях аблезлай бравэркі сваёй, гаварыў Алесевай мацеры. «Ты кажаш, родненькая, што памрэш зараз, што не можаш нічога. Ну, праўда, ты за мяне на гадоў 5 старэйшая. Але ж і я, мусіць, зараз дуба дам. Мы з табою некалі разам гулялі, памятаеш? Даўно было. Ледзьве памятаю, як сню. А што ў цябе, Тамашка? Старасць, мусіць, ногі млеюць, слабасць нейкая, нічога рабіць не магу. Тады гэта з лесу ледзьве прыехаў. На ліха не абуў ботаў, а лапці. Всё ботаў шкада было, каб яно згарэла. Прамачыў ногі, каб гэта раней, дык так вялі бяды, пераабоешся дома і скончана дзела. А гэта здароўе не тое. Дык от з таго самага часу і агарнула мяне хвароба нейкая. Я ж кажу, ніяка долі не возьму. Хрыпаю, баліць во мне усё. Косці ломіць, у галаве кружыць. Удзень як расхаджуся, дык яшчэ нічога. А раніцаю, дык хоць з пасцелі не ўставай, калі пачне нейкая трасца стукаць у галаву. Няхай бы ты на печы ў цяпле вылежаўся. Выграўся, як мае быць, і паздаравеў бы, то ходзіш. Пярун яго улежыць на адным месцы. Каб гэта ўжо зусім аб не мог, то ўжо тады ляжаў бы, а гэта, чорт яго ведае, ні хвароба, ні здароўе.
І больш яшчэ нешта гаварыў Тамаш з Алесеваю мацераю, але Юзік з Юркам пайшлі на вуліцу, каб выказаць адзін аднаму сваё ўражанне. Это ж некалі Тамаш і Алесева маці гулялі разам. Ну, але, можа, нават калі пад ручку хадзілі. А другі раз, таксама ў Алесевым двары, абдзіраючы з дрог зялёны мох, стараліся не прапусціць ніводнага слова з гаворкі Алеся і Клемуся. І Алесь і Клемусь сядзелі на нізкім жардзяным плоце і курылі. Клемусь гаварыў: «От, братка, Вольчына сястра, што тады прыязджала. От прыгожая дзяўчына, а? Я ж закахаўся быў у яе». Алесь моўчкі глядзеў на мокры снег. Снег раставаў патроху, і з-пад яго чарнела зямля. Я разоў 5 тады заходзіў да Волькі. Раз у прысады хадзілі з яе сястрою. Хацелі да цябе зайсці. Чаму не зайшлі? Яна не захацела. Вядома, малазнаёмая, а ў нас у мястэчку няма добрых дзяўчат. Всё на далікацтва б'юць. Далікаціцца. Ой, а глянеш ты на яе, дык як індычка, выцягнуўшы шыю. Больш тыя фанаберы, як таго чаго. Што, неправда? Ха-ха. Адно і была ў нас адна добрая дзяўчына. Это Ганна Барановічава. І раптам глянуў Клемусь на Алеся і пакінуў гаварыць. Пасля хацеў паправіць сваю памылку. Дурныя ўсе нашы дзяўчаты. Нічым не цікавяцца, адно як хлопцамі. Алесь паглядзеў на Клемуся. Хадзем каторага дня у Чучаны да Змітровае мані. Клемусь радасна ўстрапянуўся. Братачка, ей-богу, хадзем! І ажывіўся яшчэ больш. Ты ўспамінаеш Ганну ці ўжо не? Скажы праўду. Алесь панура адказаў: не. Клемусь не паверыў. Ты праўду скажы. Алесь устаў з плота і вынес сяней пілу. Удвух з Клемусем пачалі яны пілаваць дровы. На вуліцы Юзік заўважыў Юрку. Это ж Алесь цяпер сярдзіты мусіць на Барановічаву Ганну за тое, што не захацела ісці за яго замуж. Не, ён мусіць будзе браць цяпер Маню з Чучаноў. Тую, што ў Аляксандра ўсё поле баранавала. Ведаеш? Падышлі пад Юркаву хату, Юрка сказаў: Тамаш учора глядзеў нашага коня. Казаў, каб прадавалі, а бацька ліха ведае, на што трымае яго. Усе гавораць. І забыліся на ўсё гэта. Пайшлі на агароды, кідалі мокрымі снежкамі на варон, смехам абуджвалі вячэрні змрок. І шмат дзён было такіх, хмурных, снегавых і мокрых. Мокры снег не ўвесь растаў, ляжаў пад куп'ямі ў ямах, зямля была пярэстаю, але ўсё памерла пад гэтым снегам. На траве снег не растаў. Яшчэ досвіткам пачыналі цупаць у таках цапы. Пасля ўвесь дзень стукала імі ўся вуліца, і на ўсю ж вуліцу пахла пылам з растрэсеных снапоў. Каля адчыненых гуменных варот белела салома, з'яўляліся людзі з абпыленымі тварамі, чорнымі вусамі і бародамі. Чуючы цеплыню на дварэ, у хлявах рыкалі каровы, і пад вечар
каля калодзязя здзіўлена абнюхвалі снег. У дварах іржалі коні, у дварах жа стаялі драбіны з чорнымі ад прымерзлай гразі калясьмі, і побач з імі наладжаныя сані чакалі свайго хуткага часу. Вечары прыходзілі з густою сінню неба, з рэдкімі зорамі і кудзельнымі абрыўкамі хмар. Тады чарнелі блізкія і далёкія кусты, дзівоснай сцяной узнімаліся лясы. Больш шорхла гразь, поле маўчала чорнай цішынёю. А як ноч добра агортала зямлю, у кустах вылі ваўкі і трывожылі сабак. Сабакі па дварах не маглі супакоіцца, нервова слухалі, абнюхвалі снег і са смуткам самі пробавалі выйць. Пасля ўсю ноч заходзіліся брэхам на агародах і паплавах. Сады былі мокрыя і голыя, свежасцю веяла голле дрэваў, калівы шчуплай зялёнай травы, што зрэдку дзе высоўваліся з-пад чорнага лісця, перамешанага з мокрым снегам, весялілі людское вока. У дварах пылілі церніцы, грызучы перасохлы лён, каля сушань пылу льнянога было больш. І хлопцы пад вечар прыходзілі сюды памагаць канчаць дзяўчатам завіхацца каля льну. Плугі і бароны былі пахаваны да вясны, звенелі пілы, стукалі сякеры, шасталі сячкарні, некалькі малатарань гуло з цямна да цямна. А поле веяла воляй, дарогі ўсе звалі ісці. Плюхала і спакойна цякла рэчка сіняя, холодная, жаўцела жвірам на плыткіх месцах, і ў сіняе бяздонне хавала дно сваё ў вірах. Маўчаў над ёю алешнік і крушыннік, весела зеляніўся ядловец. Кроплі снегавой вады і кавалкі абледзянелага снегу блішчэлі на яго калючым ветці, над ім пахлі хвоі, у спакойным шуме сваім хаваючы слабы рух зімовага птаства. У непарушным пакоі лясным далёка чуваць было стук клапатлівага дятла. Свавольная вавёрка дасціпна рабіла свой кажнадзённы спацыр. Начамі сава прылятала да самых хат, сядзела ў прысадах на бярозе і плакала, падманваючы зайцоў. Старыя бабулі ў вёсцы палохалі гэтым савіным крыкам малых унукаў сваіх. А раніцою знікала недзе сава, а можа моўчкі заставалася сядзець да цямна на той жа самай бярозе. Снегавымі слязьмі выплаквала ранняя зіма смерць позняй восені. Прытульна было у Барановічавай кухні. Пахла цыбуляю і селядцамі. Барановічыха сядзела на лаве і глядзела на мужчын. Парэзаныя на кавалкі селядцы з цыбуляю ляжалі на талерцы, кварта гарэлкі была ўжо у палавіне. Смачна жуючы селядцы, Вашыновіч гаварыў: «Вы, мужчынкі, тымчасове скажыце самі, чым я нядобры чалавек? Аб якой-небудзь кварце гарэлкі
Я не цануюся. У аўторак Павал на мяне быў узняў крык, што са мною меркавацца не можна. А тут усяго тымчасовей было тыя крыўды, што я падаў голас за Александра. Раз ён злавіў быў гусака в сваёй капусце, дык меў права выцяць гусака дубцом. Чорт жа яго ведаў, што якраз бо пападзе па галаве, і што ад гэтага тымчасове гусак здохне. Чорт яго тымчасове матару бяры, а? З гэтым гусаком разам, няхай ён Бог да здохне другі раз. Тут не аб гусаку ход. Тут тымчасове, як той казаў, чалавек павінен праўды дайсці, от што. І скончана дело, а не то, што... Ай, я тымчасове, братка Юлі, кумок ты мой, купіў у цябе кабылку. А ты? А? Не захацеў барыша паставіць? Дык прыйшлося тымчасове мне ставіць. От мужчыны няхай будуць сведкамі. Кума дастала каўбасы, сала, то няхай Бог дасць здароўя. А я сам селядцоў прынёс. Налівай, кумок. Як той казаў, нікалі было, нікалі будзе, абы Бог даў, кабылка жарабят вадзіла, а? Барановіч тут жа яго абнадзею. Ты пра жарабята будь спакоен. Кабыла свае гадоўлі, я табе благога не пажадаю, што я азіят які ці што. Я, кумок, гэтага не кажу, будзьма здаровы. Дай Божа тымчасове, як той казаў, добры час выпіць, і каб усё ішло чалавеку на карысць. Дай Божа, я, кумок, гэтага не кажу, што ты мне благога жадаеш. Калі што тымчасове гэткае скажу, дык няхай са мной добрыя людзі не гавораць. Мужчыны ведаюць. Правда, Матвейка? Правда? Гэта тут няма чаго лішне гаварыць. Ну, але, от ты Матвей кажа, а пры людзях заўсёды лепш усё рабіць. Які дзед інтэрас, дык пры чалавеку яно іначай. Кабылка? Ха-ха, яна нішто вартая. І што ты, Юлік, пазваў у сведкі Матвея Мікалая, дык ты тымчасове добра і зрабіў. Вядома, што, а? Мы людзі памяркоўныя, і не лішне тут у нас што якое павінна заварвацца, значыцца гэтае, тымчасове адным словам і больш нічого. Будьце здаровы, мужчынкі. Дай Божа, каб ты з кабылы карысць меў, каб ты, пакуль яна ў цябе будзе, з яе цешыўся. Вашыновіч дае ў селядца. Барановічыха прынесла яшчэ з салам. Няхай бы тымчасове кума выпіла. Дзе бачылі, мне я тае чаркі ў галаве кружыць. Ай, што там, кумка? Што гэта самі? Вот давайте тымчасове вып'ем, і тады сабе ляжаце адпачываць. На здароўе! Кабылка гэтая павінна быць добрая. Я і сам гэта бачу. Я яшчэ жарэб'ем яе ведаў. А тымчасове ў мяне яна будзе заўсёды, як мае быць дагледжана.
Лішне перасільваць работаю яе не буду замаладу. Бо што тымчасове за карысць, як у іншага там конь ледзьве каля жолаба стаіць. Ніхто яму не вінават, што ён такі гаспадар. А тым часам у камітэт першы ідзе, каб яму давалі. А? Чорт яго тымчасове ўсім выстарчыць. Ты, Мацвейка, не думай, што гэта я пра цябе тут гаворку пачаў. Ты мне нічога кепскага не зрабіў. То, што я... Ну, што я тут лішне буду гаварыць? Дай, Божа, табе, каб як найлепей. Я чалавек не зайздросны. Давай, Мацвейка, вып'ем з табою. Выпіць-то яно можна. Але да чаго ты тут така гэты камітэт прыпяў? Ні да чаго, ні да чога. Я яго не прыпінаў гэтага камітэту і прыпінаць тымчасове не думаю. Я гавару проста. Я не пасаромеюся, каму сабе хочаш у вочы сказаць. Тут няма чаго вачэй заплюшчваць, гэта іншы робіць. Я не такі. Раз я што тымчасове намерыў, я тут табе хоць што ты хочаш, а выкажу. І не буду тут лішне мудраваць тымчасове, праўда, ці не? О, няхай мужчыны скажуць. А калі мне камітэт памог, дык папрабуй, пажыві ты гэтак, як я жыву. Тады пазнаеш, на што мне пазнаваць тое, што да мяне не належыць? Ага, да цябе гэта не належыць. Вядома, што не належыць. Я да гэтага не дапушчуся. А я гэта сам адпусціўся. Я не кажу, што і ты гэта сам. Ну, дык на што ты крыўдуеш? Я, сказаць, і не крыўдую. Ну, а як жа? Ніяк. Няхай тымчасове той крыўдуе, у каго якая крыўда на каго ёсць. А маё тут дело старана. Пачакай, дык да чаго ты мне ўсё выгаворваеш? Хто гэта выгаворвае? Ніхто не выгаворвае. Тамаш захварэў, ляжыць хворы, то дай Божа, каб ачуняў. Ён, сказаць, табе нямала добра зрабіў, як пабыў у камітэтчыках. Што ты тут тамаша вспоминаешь? Прыйшлося да слова, то чаго не вспомніць, калі оно так падыходзіць, бо якраз. А што з табою гаварыць? Можаш сабе тымчасове не гаварыць? Ты за Светку пабыў? Як я ў Юліка купіў здаровую кабылку, не хворую, як мае быць, то і дзякуй табе. Зроблена ўсё па-суседску. Юлік цябе пазваў, я паставіў барыша, бо мы гэтак у цане сышліся. Што тут лішне гаварыць? Я чалавек тымчасове такі. Калі дзе што не так, я люблю лепш памаўчаць. От што. Чуў? Ці не? Крыманосы Мікалай заўважыў. Аб чым тут, браткі, ход? Тымчасове не аб чым. Дык на што гаварыць адзін насупроць другога?
Жывы чалавек тымчасове можа пагаварыць. Мацвей памог у гаворцы. Языка не прывяжаш, няхай менціць, колькі ахвоты будзе. Ах, які ты ўжо тымчасове святы! Ты за Тамаша пакрыўдзіўся? Я Тамашу кепскага не хачу і нічога на яго не скажу. Тамаш святы чалавек. Ён захварэў, ляжыць цяпер хворы. То я ж кажу, каб Бог даў, паправіўся і пажыў яшчэ на свеце, бо чалавеку жыць трэба. На тое чалавек, каб жыць. Усё жывое на тое жыве на свеце, каб жыць, а чалавек яшчэ больш. Ён хоць бы сабе і гэта тымчасове Тамаш. Захаладзіўся, а чалавек ён стары. От яго і забрала. Ах, што яму суджана? Хто яго ведае? Наперад чалавек нічога не можа ведаць. Ні я, ні ён, ніхто не можа ведаць, што заўтра можа быць. Гэта як свет светам, гэта заўсёды так. І ніхто ніколі гэтага не перайначыў. Як той тымчасове казаў, вышэй самога сябе не скочыш. Калі суджаны памерці, дык нічога не парадзіш, чалавек, памрэш. Ну, калі суджана паправіцца, дык паправішся. А тым часам, цяпер яно хоць і старому скажам, а пажыць самы раз. Хоць спакою на свеце няма, але яно вайна перажылася. Яно, праўда, невядома, што яшчэ будзе. В нядзелю на месте гаварылі, што Англія гатова надумацца ды на нас Китая сунуць. Або, скажем, Польшча, а? Это, каб на яе агні сквапнаю, горло ў яе, можна сказаць, пражорлівае, сэрцакаменнае. Але, ну, калі яно на тое пойдзе, дык, можа, і адапхнецца гэта, як той казаў, суседка. Николай заўважыў, як гэта адапхнецца. А хто яго? Хто яе ведае? Ну, как далей трохі, значыцца, а то вельмі ж блізка расселася гадаўка. Калі што, якое, так яна і тут. Яна, па апісанню сказана, і даўней ўсё мецяжы заварвала. Дык думае, што і цяпер гэта тое самае. Гэта ўсё панская штука. Это ўсё яны арудуюць, каб іх Бог даў агонь, высмаліў там, дзе яны ёсць. Я на работу ў двор хадзіў замаладу. Ну, тут яшчэ па адной засталося. Давайте перакулім і пойдзем спаць. Падкруці, Юлік, агонь у лямпе. Вельмі нешта пстрыкаць пачаў. Газы, мусіць, мала. Ну, як ад Ганны, можа, якая тымчасове вестка прыйшла? Піша, што жыве нішто. Вядома, што будзе жыць. От неяк жа будзе жыць. Вашыновіч устаў і пачаў падпяразвацца. Баранович сказаў: «Няхай жа табе моя кабылка пойдецца». Ківаючыся ў бакі ад хмелю, Вашыновіч падышоў да Барановича і
пацалаваўся з ім. Ідучы дадому, Мікалай гаварыў Мацвею: «Вашыновічава дзяўчына прыгажэйшая за Ганну і лепшая. З ёю некаму лепш будзе жыць». Мацвей з абыякавасцю ў голасе адказаў: «Можа». Дрэнна аб'езджаная дарога глуха скрыпела свежым мёрзлым снегам пад палазамі. Алесь сядзеў на развалінах, выцягнуўшы ногі збоку над снегам. Клемусь стаяў уперадзе, моцна нацягваючы лейцы. «Пускай яе вольна», — сказаў Алесь. Клемусь адказаў: «Трэба яе прывучыць да лейцаў. Так трудна аб'ездзіць, бач, як ірвецца». Жарабіца ўскідала галаву ўгору, бегла, жуючы цуглі. Весела імчаўся паабапал саней снег. Клемусь раптам закрычаў: «Эй, з дарогі!» Сані адно мільганулі за ўзгорак, на ўзгорку засталася ісці сабе паволі Маня. Алесь адно ўспеў мнагазначнай усмешкай узмахам рукі да казырка прывітацца. Яна адказала на прывітанне такой жа усмешкай. Алесь яшчэ гукнуў: «Пачакай, Маня, падвязом!» Але яна пайшла, мусіць, не пачуўшы. «Верні назад!» — скамандаваў Алесь. Яна адышлася трохі ад узгорка, пакуль Клемусь прыпыніў жарабіцу, пакуль завярнуўся і дагнаў яе. «Садіся, Маня! Это вы куліка ездзіце, ці што?» «Аб'язджаем жарабіцу». «Бачу». Яна была ружовая ад холаду. Спрытна ўскочыла на сані, але злавіў яе рукамі і пасадзіў поплеч сябе. Клемусь абярнуўся і весела падмігнуў: «Куды ты, Маня, ідзеш?» «Да Александра». «Чаго?» «Старыя там яшчэ справы. Калі назад?» «Хутка». «Я цябе правяду?» «Можа, не варта? Правяду». «Ну, добра. А дзе ж ты мяне спаткаеш?» Буду бачыць, як ісці між вуліцаю». Захватвала дух, так імчаліся санкі. Адно кружыўся і бег снег паабапал саней, і з-пад капытоў узлятаў дробненька пабіты. Маўчалі. Алесь глянуў на Маню. Яна трохі сарамліва глядзела на дарогу, твар у яе быў шырокі, сінявокі, светлыя валасы выбіваліся з-пад канаплянай хусткі. Вся яна вабіла сваёй жаночасцю. І здавалася яму, што яшчэ больш прывабная яна ад таго, што такі гаматны на ёй ватовы кароткі чорны каптан і такая ж гаматная цёплая хустка. Яна павярнула трохі твар да яго і спаткалася з яго вачыма. Бліснулі дзявочым агнём яе вочы, і зноў яна пачала глядзець на снег, захопленая роўным імчаннем. Так моўчкі выехалі ў вуліцу. Яна злезла каля Александровай хаты, Алесь з Клемусем яшчэ праехалі раз па той жа самай дарозе. Клемусь спяваў. Алесь быў яшчэ пад уладай радаснага ўражання ад нядаўняга спаткання з дзяўчынаю. Нейкая мала калі вядомая нецярплівасць апаноўвала ім. Нервова чакаў, каб хутчэй ісці з ёю разам. Яна не бавілася. Ён выйшаў ёй насустрач, і яны пайшлі. Не вельмі лёгка ісці было по неаб'езджанай дарозе. «Чего ты спешаешься так, Маня?» «Я не спешаю. Можно повольней. Работы нагальная дома няма».
Што ты робіш цяпер? Праду. Буду кросны ставіць неўзабаве. Калі вечарам прыходзь, Алесь, гуляць. Калі? Хоць калі? Падмёрзлы снег рассыпаўся пад нагамі, зялёны ядловец сіратліва спатыкаўся пры дарозе. Роўным было снежнае поле. Гаворка не ішла лёгка. Раскажы што-небудзь, Алесь. Што ты робіш цяпер, чым займаешся? Ты раскажы. Што ж мне пра сябе расказваць? Я ж табе гаварыла, праду, кросны пастаўлю, на вячоркі хаджу. Часам вечарынкі бываюць. Весела ў нас у Чучанах. У нас у Чучанах дзяўчаты прыгожыя. Алесь глянуў на яе твар. Правда, што прыгожыя. А ты ж усіх не ведаеш. Ускінула вочы на яго, спаткалася з яго вачыма і больш яшчэ паружавела, сказала: чаго ты так прыглядаешся на мяне? Ты прыгожая, ну але прыгожая. Ты адно сама сябе не хвалі, але я сама сябе і ганіць не буду. Абое засмяяліся. Маня зусім весела, Алесь трохі задумёна. Яму хацелася быць блізка з ёю. Далёка так прайшлі, яна сказала: хіба вярніся ўжо, Алеська. Прыходзь гуляць. Прыйду. Калі прыйсці? Калі сабе хочаш. Этымі днямі прыйду. Глядзіш, каб прыйшоў. Развітваючыся, затрымаў яе руку ў сваёй, скрозь халодныя ад марозу пальцы, адчуваў гарачыню яе цела. Я яшчэ правяду цябе да таго ўзгорку. З радаснай усмешкай яна кіўнула галавою, сінія вочы слаўна абвеялі яго жаночаю пяшчотаю. Развіталіся на ўзгорку, зноў ён затрымаў яе руку, і нейкая маўклівая згода адразу ўстанавілася між імі. Прыйду, а я чакаю. Пайшоў назад, ахоплены радаснаю трывогаю нядаўняй блізкасці дзяўчыны і іхнім маўклівым разуменнем адно аднаго. Марознае паветра вясёлым хмелем кружыла галаву, пах ядлоўцу поўніў усё прасторнай прытульнасцю. Хацелася яму спяваць і без перастанку ісці марознаю роўнасцю снегавога поля. Пайшоў хутка і адчуваў, як усё больш і больш узнімаецца ў ім безмежнае ўзбуджэнне. Дзе гэта ты быў, Алесь? У Чучанах? Але? Інтэрас які маеш? Але? Садзіся ў сані. Што ты маеш блытацца па гэтым снезе? Алесь сеў. Барановіч цішэй пусціў коня, ногі ў яго былі пакрыты ўкручаны кажухом, а я гэта ў Нізкавічах быў. Там казалі, чалавек ёсць, што знае нейкае зелле ад раматусу. І так, калі ў каго ногі баляць, дае нейкія прымочкі. І вам даў. Такое зелле, што я яго і не бачыў ніколі. Разам з каранямі. Мачыць у гарэлцы і нагу выціраць. Я ж, паверыш, ледзьве на сані ўскаціўся, так мне баліць цяпер гэтая нага, аж тузае. Да сэрца боль даходзіць. Ужо каторы дзень, гор стала ліха яму.
Я без валенкаў на двор не выйду. Укручваю я суконкамі, у цяпле заўсёды гэтую нагу трымаю, ўсё роўна, нічога не памагае. Трымціць неяк рве, як бы хто яе свердзёлкам круціць. Ну што ты зробіш? А ляжаць не пробавалі, каб гэта ў пасцелі даць ёй спакою. Можа, натруджана вельмі. Яно, можа, гэта і добра было, палеці гэта ж чалавеку лежыць. Жывы чалавек вырушыцца павінен. От я ўжо думаю, у нядзелю ляжаць цэлы дзень, паснедаю і лягу. Вы папрабуйце з тыдзень паляжаць. Хто яго ведае? Можа, прыйдзецца так, што каб і хацеў устаць, дык не ўстану. Вельмі ж разбірае. Здаецца б, на свеце не жыў такі боль. На ноч дык яшчэ горш, не дай Божа нікому другому. От, ну я просто рвуся, каб рабіць што-небудзь, а тут не можна. Я не магу, рукі склаўшы, сядзець. Я замаладу прывык да работы. Я хоць сказаць і не малады ўжо, але яшчэ рабіў бы, каб не нага гэтая. Аб адно мокра і холодна на дварэ, дык боль пераходзіць у спіну. Тады сагнуцца не магу, так і варушуся, як слуп. Шануючы цябе, не магу і порт так падцягнуць, а жыць трэба і рабіць трэба. От у мяне меншы хлопец. Всю гаспадарку ўжо можа управіць, але хлопец хлопцам. Калі бацька не паглядзіць, не пакамандуе, дык яно ўсё і робіцца пад канец рук. Тым сам, ды ты сам, гаспадарлівы хлопец, ты сам павінен ведаць. Тут трэба над усім гаспадарскае вока. Вядома, што. Пакінь ты гаспадарку без догляду, а? Яна табе ў 2 дні на пшык з'едзе. У мяне от 2 коней. Дык хлопцы гэта, іх цяпер і кормяць, і пояць. Сядзі ты, кажуць, бацька ў хаце, ды не рыпайся. Без цябе, кажуць, дагледзім. А я потым разоў 3 ў дзень выходжу паглядзець, як ядуць хаця коні. Можа, што не так, можа, што не гэтак, можа, гной нероўна ў хлеве, можа, не падаслана, а можа, замала харчу дадзена. От як. Ну, падумай ты сам, не дагледзь папробуй. Што тады будзе? Жывёліна ж без языка, яна табе не скажа, што ёй далягае, чаго ёй не хапае. Яна табе не паскардзіцца, гэта ж табе не раўнуючы ні чалавек. Ого! Гаспадарка без догляду, ўсё роўна як, як немаведама што. Бывала, от быў я яшчэ малодшым, дык на начлег ездзю. Адзін раз, памятаю, ноч як палатно, ясна ўсюды, бела відната, раса як боб на траве, холодная раса, і туман так сабе встае наводдалек над балотам, як малако. Густы туман, як сцяна, а мы пасом сабе коні ў зарасніках. Трава, я ж кажу, росная, а для коней гэтая раса лепш як аўса. Конь улетку толькі аджывае, што ўночы на роснай траве. Дык што там было? Начлег добры. Коні попад'ядалі і адпачнулі, якраз, памятаю, снапы тады вазілі. Як я люблю начлегі. Як пачаў я з 12 год ездзіць на іх, дык от
пакуль сыны на ногі не ўзняліся, тады ўжо радзей ездзіў. Ого, конь табе сам ведае, любіць яго гаспадар ці не. Над коня і над сабаку няма на свеце разумнейшае жывёліны. Даўней у мяне быў сабака, чорная масці. Дык цыгане злавілі яго ды завезлі некуды. Цэлы год не было, а пасля прыбег небарак з рассечаным вухам. Дзе ён быў? Хто яго ведае? Ён жа не скажа табе, не паскардзіцца. Але прыбег дадому праз год, нікога і нічога небарак не забыўся. А, всё як мае быць, памятаў. Гэта Вашыновіч купіў у вас чырвоную кабылу, але я яму прадаў. На што вы прадалі? Я сказаць і шкадую цяпер, што збыў гэтую кабылу. Але няхай яна яму здаровая будзе. На гаспадарцы ж так, калі пойдзецца, дык калі жывёла здаровая, дык і ўсё іншае добра будзе. Хіба не пры нас сказано ў сям'і, што здарыцца, захварэе хто ці што, ці як. Ну, я думаю, калі Бог дасць здароўе, некалі на вясну, калі здароў прычакаю, всю дзялянку пад авёс пусціць, няхай расце. Коням авёс патрэбен. Пушчу яшчэ адно канянё на той год. Ад старое кабылы жарэбчыка прадаваць не буду. Жарабца гатаваць буду. Няхай будзе свой жарабец. Будзе, як той казаў, і сабе, і людзям. Калі я на яго пушчу аўса, дык на гэта, ой, вярну, ён сам сябе аплаціць. А тым часам неяка ж, весялей, калі жарабец у хляве стаіць. У нас ніхто не мае моды трымаць жарабца. Дурні! Жарабец заўсёды сам сябе аплаціць. Гэта ж прыбытак. Гэта ж жывая выгада. Ай, Божа ж мой Божа! Ой, як жа мне нога баліць! Ай, ей-богу, да сэрца боль даходзіць. Круціць мяне, цісне, ой, аж уваччу цёмна робіцца. Ой, страшэнна, як коні люблю. А што дактары кажуць? Што яны кажуць? От яны гэтак і кажуць. Адзін кажа, што рапарацу трэба рабіць. Другі кажа, што і гэта не паможа. Трэба было, кажа, адразу думаць пра гэта. Кажа, што позна, нічога ўжо не будзе. Так, мусіць, давядзецца і век свой звекаваць. От, падлячу трохі, каб не так яна мяне мучыла, там вясна, цяпло. Тады іначай будзе. А там пасля вясны будзе відаць, што і як яно будзе. Некалі давядзецца мне не так яшчэ з нагою гэтаю папакутаваць. Ну, але што ты зробіш? Буду падлечвацца як-небудзь. Бач, як рунь зялёная з-пад снегу відаць каля дарогі. Ці гэта вецер здзьмуў снег і прытапталі яго, ці гэта адграбло што? Бач ты, якая рунь. Уязджалі у вуліцу. Алесь і Клемусь увайшлі ў хату не зусім рашуча, як уваходзяць спакойныя хлопцы першы раз у незнаёмую хату, дзе ёсць дзяўчаты. Гарэла лямпа, дзяўчаты пралі.
Бацька Мані, Змітрок, ляжаў на палатках, паволі сабе пакурваў і зрэдку падаваў з палатак сваё слова, пацвельваючыся з дзяўчатамі. Клемусь увайшоў першым і ўзяў адразу тактыку вясёлага нахрапу. «Добры вечар у хату!» «Добры вечар!» — адказалі ўсе ў адзін голас, і дзяўчаты разам глянулі на абодвух. «Алесь прыйшоў», — сказала Маня. Усе сталі разглядаць Алеся. Клемуся ведалі ўсе даўно. Змітрок раптам яшчэ больш ажывіўся на палатках. «Ты, мусіць, Алесь, ніколі ў нашых чучанах і не бываеш». Клемусь адразу ж адказаў за Алеся. «Мы бываем усюды, дзе толькі дзяўчаты ёсць». Змітрок аж сеў на палатках. «Што ты, хлопча, брыдзіш светам? Нашы чучаны стаяць на 3-й вярсце ад вашага мястэчка, а я цябе першы раз у сваёй хаце бачу. А хто ж вам, дядька, вінават, што я ў вас ніколі ў хаце не бываю?» «Як гэта? Трэба было тэлеграму даць, што ў вас тут у хаце заўсёды поўна дзяўчат. Ха-ха-ха! Тады нас бы доўга не чакалі, нас бы адсюль за нос не вывеў бы. Гэта праўда, што я не здагадаўся. Это трэба было, добра кажа, не тэлеграму, а ў газетах публікацыю пусціць, што ёсць у чучанах на выбор дзяўчаты, і калі трапіцца добры хлопец, дык нават па ўсходнай цане льга на першы пачатак аддаць з пару якую замуж». Дзяўчаты зашчабяталі. «А от за танна не лішне нас возьмеш замуж. Раней няхай парогі паабіваюць ходзячы. Вы думаеце, для дзяўчат толькі і думак, што пра хлопцаў? Толькі ўсяго і думак, што замуж? Это гледзячы, які хлопец будзе». Змітрок звесіў з палатак ногі, не даслухаў да канца дзявочага шчэбету. «А яны ж у нас гэтакія. Абы угледзець хлопца, дык гатова за ім на край свету бегчы. Бачунь тая, ну, што каля акна сядзіць. Як толькі ўбачыла, што хлопцы ўвайшлі, дык аж самлела. Дзяўчына пачырванела, чаго мне млець? Не бачыла ніколі хлопцаў». Змітрок ніжэй спусціў ногі з палатак. «А хто цябе ведае, чаго ты млееш? Табе лепш самой ведаць, як мне старому. Я тут ні пры чым». Дзяўчаты зноў зашчабяталі. «Гэта ж хлопцы заўсёды па дзяўчатах млеюць». «Заўсёды хлопцы за дзяўчатамі бегаюць. От вы, дядька, заўсёды ліха ведаеце, што прыдумаць. Паслухаць адно вас». Змітрок злез на палок і, чухаючы ногі, засмяяўся. «Гляньце, хлопцы, адно на яе. Аж галава ў яе кругом ходзіць, прыглядаецца, як на вас». Дзяўчына яшчэ больш зачырванелася, апусціла вочы і пачала моўчкі прасці. Таварышкі за яе ўступіліся. «Яна ў нас самая прыгажэйшая. Яна абы з кім і гуляць не захоча. Думаеце, што?» Змітрок усцягнуў на ногі боты і пайшоў на двор. Алесь і Клемусь памагалі ўжо дзяўчатам прасці. Рогату была поўна хата. Змітрок увайшоў, сцягнуў з ног боты, зноў палез на палаткі. Курыў, падаваў свае заўвагі, сказаў: «Для вас, дык вядома, з навіны. А параніліся вы трохі, браткі. Чаму? От зараз пачакайце, дык поўна хата хлопцаў будзе.
і нават малых панашываецца, адкуль толькі яны і бяруцца. Яно дарма, што малое, як воша, да дзяўчаты яго ўжо ліха, яму цягне. Неўзабаве пачалі сыходзіцца чучанаўскія хлопцы. Пазнавалі Алеся і Клемуся, здаровы браткі. Да чучанаўскіх дзяўчат гуляць? Бач ты, здарова, Алесь. Як гэта вы трапілі? Змітрок падаў голас з палатак. Як трапілі, дзівак? А як ты блізкі свет аж у астрэйкі дапінаеш да дзяўчат? Ай, галава! Хлопцы прынеслі гарэлкі. Пачалі частаваць дзяўчат, сілком прымушалі піць. Дзяўчаты рагаталі, пішчалі, не пілі. Тады хлопцы папрымошчваліся ў мыцельніку на лаве. Дядька Змітрок, злазьце, вып'ем па чарцы. Змітрок спусціў ногі з палатак. А добрага я не адказен. Сышоў на зямлю і ўмяшаўся ў хлапечы натоўп. Хлопцы прывялі пад рукі дзяўчыну. Калі не хочаш піць, дык хоць папробуй, а я чапіся. Ну, хоць губы памагчы. Не буду. А яшчэ і замуж прагнеш. Адкуль ты ведаеш? Не відаць, ці што. Пасадзілі дзяўчыну на лаву, дзяўчына вырвалася, дзяўчаты рагаталі. Гарэлку выпілі і паставілі бутэльку на акно. От табе, Маня, спадкі. Ты тут гаспадыня ў хаце, няхай табе і застаецца. Пустая бутэлька. Дзякуй. Каб поўная. Ой, чорт з вамі разбярэ. Адну ніяк не ўпросіш, каб выпіла, а другая крыўдзіцца, што пустая бутэлька. От каб музыку дзе справадзіць. Чаму ты, Клемусь, скрыпкі не ўзяў? Ты, здаецца, цяпер на кларнеце граеш, няхай бы ўзяў. Неўзабаве прывялі аднекуль скрыпача. Ён прыйшоў у белых палатняных портках, падпяразаны шырокаю папругаю па кароткім кажушку. Пацерабіў стрыжаную бараду і падсівелыя вусы, сказаў: «Што ж, браткі, так граць? Зараз жа дасталі яму недзе ў Змітра 2 чаркі гарэлкі. І ён пачаў граць. Змітрок пасміхваўся, лежачы на палатках. Дзяўчаты папакідалі прасніцы, але скокі нешта не ладзіліся. Маня сядзела поплеч з Алесем, гаварыла: «А я думала, ты не прыйдзеш». Прыйшоў. Прыход часцей. У нядзелю прыйду. Глядзіш, каб прыйшоў. Нейкая маўклівая згода і разуменне адно аднаго устанаўлялася між імі. Ведаеш што, Маня? Ну, гавары. Давай цяпер пойдзем па вуліцы паходзім. Не. Чаму? Нядобра. Але чаму? Будуць усе думаць, ліха ведае што, гаварыць. Ну дык што? Чо ты баішся? Няхай гавораць. Это табе толькі здаецца, што нічога. Клемусь весяліў усіх. Стаяў пасярод хаты, тлумачыў пра нейкую новую гульню, гаварыў смешна, смяшыў усіх. Падышоў да Алеся, Алесь сказаў яму: «Можа, ўсе гуртам па вуліцы пагуляем». Клемусь зразумеў Алеся: «Зараз усе!» І сказаў усім: «Вечар, як звон, давайте ўсе на вуліцу». Хто згадзіўся адразу, хто не згадзіўся, таго прымусілі згадзіцца. Хата апусцела.
Шумна стала на вуліцы, Алесь ішоў з Маняю. Я, Маня, заўтра прыйду. Ну, прыходзь. Вячоркі будуць? Не, заўтра не будзе. Ты будзеш дома? Каб ведала, што ты, напэўна, прыйдзеш, дык была б. Напэўна, прыйду. Дык я буду чакаць. Я трохі пазней прыйду, як сягоння. Добра. Узяў яе пад руку, адчуў яе моцную руку, гарачую, здаровую. Мацней прыціснуў руку да сябе. Яна з жаночым задорам глянула яму ў вочы. Ён сціснуў яе пальцы яшчэ мацней. Засталіся ад усіх адны на снегавой вуліцы, бачылі толькі снег пад нагамі, ноч на пустым небе і адчувалі адзін аднаго. Вярнуліся назад, першымі ўвайшлі ў хату. Бацька спаў на палатках, цішком селі на лаву, нічога не гаварылі. Ён гладзіў яе галаву. Валасы ў яе былі каштанавыя, ушпіленыя 3 грэбнямі. І гэта не спадабалася на адзін момант яму. Успомніў Ганніны косы. І раптам прайшло ўсё забылася, ўсё адагнаў ад сябе, прытуліў Маню да сябе. Чуў, як пахлі ружовым мылам яе валасы. Раптам яна апусціла галаву ніжэй, абхапіла яго за шыю рукамі. Ён адчуў здавальненне і зусім забыўся на ўсё, што дзе калі-небудзь было. І моцнае жаданне з'явілася ў яго, каб стала яна блізкаю для яго і каб разумела ва ўсім яго. І моцнае жаданне гэтае межавацца пачало са смуткам. Ведаеш, Маня, што? Слаўная ты. Ты ж мяне добра не ведаеш. Можа. Ну, от бачыш, а гаворыш. Мне здаецца. Я думаю, што гэтак. Раней часу ніколі не трэба гаварыць. Раней якога часу? Ружовая, разагрэтая, яна засмяялася. Я і сама не ведаю. І моцна яны абняліся. Памятаеш, як я у Александра жала, а ты здалёк крычаў мне: «Дзень добры». Ну, скажы, што? Чо ты маўчыш? Давай помаўчымо. Ну, добра. І ўжо ўвесь час маўчалі, прыціснуўшыся адзін да аднаго, аж пакуль не зазвенелі ў двары галасы, дзяўчаты пачалі разбіраць свае прасніцы, трэба было збірацца дадому. Назаўтра не было вячорак. Алесь адзін прыйшоў без клемусю. Бацька Манін стаяў каля стала над лямпаю і глядзеў на агонь. Узрадаваўся Алесю. А старая моя на вячоркі сышла недзе, воўну прадзе, а я от закурваць збіраюся. Часам гэта бывае ў чалавека. Стаіш, як чапля ў вадзе, глядзіш на што-небудзь. І цяжка табе вачэй на што-небудзь іншае адвесці. Ад чаго гэта бывае часамі ў чалавека? Ну, але гэта бывае. Ты гэта да Мані гуляць прыйшоў, мусіць. Да Мані. Ну, то прыйдзецца ж табе, браце, пачакаць. Давай будзем разам закурваць. А дзе ж Маня?
Ой, братья, далёка, не палохайся, в Америку не поехала. Не так далёка, як глыбока. У пограб по капусту полезла. Стукнули двери. Добрый вечер, сказала Маня. Вытерла руки, подошла до лямпы и подала Олесю руку. Рука была холодная, мокроватая. Куды вы, тата, собраліся? От куды-небудзь высунуся з хаты і пайшоў. Чуваць было, як кашлянуў і плюнуў на вуліцы. Пахла ў хаце шаткаванкаю і куродымам з лямпы. Маня подкрутила больше огонь, взяла веник, подмела каля печи дробную кору з дров. Что ты робишь теперь, Олесь? Молочу. Что у вас там робится? Не ведаю, нигде не бываю, в хате сяджу. Помолчали. Абодвум хотелося зноў так сядзець, як учора. І нейкая як бы сарамлівасць была трохі у іх абодвух. Сядь, Маня, тут. Маня села і прапалі у іх адзнакі лёгкай саромлівасці. Сядзелі блізка, гаварылі пра ўсялякія нязначныя дробныя рэчы, шпарка бег час, шмат было выгаварана за вечар слоў і нічога не было сказана пра самае важнае. Але было адчута і высветлена яно само у іх абодвух. І гэта было вядома ім. Алесь пайшоў той вечар дадому радасны і шчаслівы Маняю. Ішоў хутка снегавою дарогаю, ад хады і марозу весела захватвала дух. Дома здалося душно, празмерна цёпла ў хаце. Не запальваючы лямпы, стаў класціся спаць, думаў пра Маню. Думаў пра тое, што можа яна прынесці яму сваю жаночую радасць. Яна. І доўга не мог заснуць. Хацелася, каб хутчэй прайшла ноч, а там раніцою дамалаціць з Мікалаем авёс і пайсці да Клемуся, разведаць, як капэля, пайсці да Тамаша, разведаць пра алейню і камітэцкія справы. Заснуў пад дзень і прачнуўся, як зусім відно было, усхваціўся. Заспаў, маці сказала. Хіба ты не здароў? Позна прыйшоў. Ці гэта ж першыня табе позна прыходзіць? Галава баліць. Спаў ты дрэнна, качаўся ўсё, я чула. Доўга заснуць не мог. Глядзіце, здаровы ты, здаровы. Маці паглядзела на яго. Цяжка мне адной у хаце. Старая я, мне ўжо і каб лягчэй крыху было, не шкодь, ну не пашкодзіла б, ведаю. Ну, хіба ты ажаніся? Алесь змоўчаў. Ты не шукай лішняе якое панаватае, бо яна табе жыць спакойна не дасць. Пашукай сабе дзяўчыну простую, добрую, працавітую, каб яна гора людское ведала, каб яна нужду разумела. Дык з гэткаю табе і жыць будзе добра, і ў хаце лад будзе. Алесь помаўчаў і сказаў з нейкаю раптоўнаю рашучасцю ў голасе: я ўжо знайшоў сабе дзяўчыну.
Каго? Будзеце бачыць тутэйшую, але прыглядайся ж добра да яе, каб у бяду не ўскочыў. І доўга яна яшчэ гаварыла, тупаючы па хаце. Ён жа пайшоў да Клемуся і прасядзеў там да самага вечара. Крываносы Мікалай прыходзіў дамалачваць авёс і пайшоў назад. Пад вечар прыйшоў Алесь з Клемусем, удвух збілі 2 астатнія пасады аўса і пайшлі да Скварчэўскага на капэлю. Дзён праз 2 зноў хадзіў Алесь у Чучаны. Назад Маня правяла яго аж за вёску. Ішлі, гаварылі, як зусім ужо блізкія. Абое адчувалі радасць ад сваёй адно да аднаго блізкасці. Пасля ўсё пачало ўваходзіць у сваю ранейшую каляіну, роўна пайшла ранейшая работа. Тамаш ляжаў на палку каля печы, па самую бараду ўкрыты сваёю браваркаю. Глядзеў на сцяну і то заплюшчваў, то расплюшчваў вочы. Алесь увайшоў у хату папоўдні. Тамаш перавёў на яго вочы, і твар яго не змяніў спакою сваіх рыс. 2 тыдні не бачыліся, але увесь гэты час ляжу. Страшнае што, халера яго ведае. Дактары нічога не прызнаюць такога. Захаладзіўся, больш яны нічога не гавораць. А як на паправу? Ідзецца? Як бы лепш трохі. Пахла падмеценаю кагадзе хатаю, у падпечку сакатала курыца. Выгані ты яе, браце, ў сенцы, няхай на яе памора, кажу, вушу ляскае, як на тое ліха сышліўся з хаты. Вылез раптам з-пад браваркі, спусціў ногі на зямлю, пасядзеў з паўхвіліны і зноў лёг. Не магу. А так, здаецца, устаў бы ды пайшоў бы. Устаць хочацца, а тут сілы няма. Што ты зробіш? Каторы ўжо дзень не курыў. Адваротна ўсё было. Дай хіба там, браце, на комінку тытунь. Папробую пацягнуць разоў колькі, можа, ад сэрца адляжа. Там і папера недзе павінна быць. Увайшоў у хату сын яго. Здарова, Алесь. Падкруціў вусы, прыгладзіў перад люстэркам валасы, падцягнуў вышэй халявы. Ну, што чуваць, Алесь? Нічога. Што робіш цяпер? Авёс скончыў. Чорт яго ведае, гэтая гаспадарка душу дастане. Чаму? Самая паскудная справа, робіш і нічога няма. Неяк іначай трэба рабіць усё. Нанова мераць і рэзаць усё. Ведаю. Можа, яно і зусім добра тады будзе. Адно, што няма нешта ў мяне хэнці да ўсяго гэтага. Бывала, як служыў я, дык адбыў сваё, тады ляжы ды пасвіствай. А я не ведаю і дагэтуль. Дзе ты служыў? У Луненцы на вакзале, у буфеце. Жылося тады, і піў, і еў, і гуляў. А гэта апошняя справа. Я куды-небудзь всё роўна выеду. Чорт яго будзе тут сядзець. Чаго ты, Алесь, тут гібееш? Колькі ў цябе тыя гаспадаркі, што ты яшчэ яе пільнуеш гэтак.
куды-небудзь рушыў бы. Неправда, знайшоў бы кавалак лягчэйшага хлеба. Што это, корпацца век у гэтым гнаі? Каму-ж-небудзь ды трэба корпацца. А на што, канешне, табе або мне? Няхай корпаецца той, хто нічога на свеце не ведае. Іншы ні да чаго не здатны, апроч як у зямлі корпацца. Таму якраз і добра. Гэта хто да чаго здатны. Закурыў, зноў падкруціў вусы, Тамаш абазваўся. Гэта гультайства, разбазаренасць. Ты, бацька, хворы, ляжы. Няма за што мяне ўпікаць. Не трэба калатні ў хаце. Не трэба, я сам не хачу, ніколі не хацеў. Я, можа, зараз памру. Дык цяпер яшчэ больш трэба, каб у хаце ўсё было добра. Але не трэба ні пра гэта, ні пра што гаварыць. Тамаш зморшчыў твар, востра глянуў паверх каўняра з браваркі. Маўчаў, доўга глядзеў у адно месца. Нудна пахла падмеценым у качэргі смеццем. Дзень яснеў, на столі жаўцелі водбліскі ад снегу. Нудна, сказаў Тамаш. Алесь паглядзеў на яго. Нудна, нядобра. Жыць хачу, ачуняеце. Мусіць, не. Няўжо вам так кепска? Наўрад ці ачуняю, дыхаць цяжка. Кінуў на зямлю недакурак. Невядомая раней трывога апанавала Алесем. Заўсёды гэтак хвораму здаецца, гэтак заўсёды. Вядома, што ў хворага не можа быць добрага настрою. Ой, чаму не? Бывало, захварэеш часам, ляжыш, і ўсё ў табе кіпіць, варушыцца, жыве ўсё. А гэта? Ну да, мяне агарнула. Сын падышоў да ложка. Нічога, тата. Вас забрала моцна, дык вам усё так і здаецца. Самі ж казалі, што лепш трохі ўжо. Ну лепш. Але ўсё роўна ратунку, мусіць, няма ўжо мне больш. От праз дзён 3 іначай загаворыць. У вас нават твар пасвятлеў за гэтыя дні. Я то ўчора яшчэ заўважыў. Хто яго ведае? Пэўна, што так. Дзіва, што чалавек занядужае. Ай, пайду сечкі ўрэжу. Тамаш паглядзеў, як зачыніліся дзверы, уздыхнуў і сказаў: от як пагаворыць па-чалавечы, дык аж лягчэй на сэрцы стане. Здаецца, хата іншаю робіцца. А то ўсё нядобра яму, ўсё бубніць сабе пад нос. Это ён, што пры табе, дык загаварыў гэтак. Яно і беднасць не так страшна, як гэтая калатня у хаце. Горш за ўсё, каб яно згарэла, калі пазіраюць у хаце адно на аднаго коса. Няма горш. Вядома, што. А тут ліха на яго, як ты не круці, не пазбавіцца ад гэтага. Колькі жыў, дык усё думаў, некалі па-чалавечы гаварыць хоць адно з адным у хаце сваёй будзем. Ажно ж не дачакаўся. Вы
Вельмі ўсё да сэрца прымаеце. Чалавечае сэрца ўсё прымае. Жывы чалавек іначай не можа. А мне цяпер хвораму, можа, трэба было б, каб яно іначай трохі было. Нічога, всё уладжваецца. Уладжваецца, гэта я сам бачу. Але мне суджана, мусіць, ніколі добра не бачыць. Я і сам не ведаю, ці павінен я на сваіх дзяцей крыўдаваць. Ён мяне яшчэ даўно быў, раз упекнуў, што я яго на свет пусціў. Што ты тут скажаш? Чаго не бывае, жывучы на свеце. Адно, каб ачуняць мне. Дык усё добра кажаш, нічога. Всё заўсёды перажывалася і жылося потом. Кепска было і добра было. А ўрэшце ўсё добра, жывому чалавеку ўсё добра, і можа нават усё патрэбна. Не можа быць, каб я яшчэ не ачуняў. От так як падумаеш, дык і так здаецца. Ну, пэўна, што вы гэта самі на сябе страху нагналі. У вас зусім выгляд не такі страшны, як вам здаецца. Тамаш захацеў усміхнуцца. Што ты мяне цешыш? Паглядзеў на Алеся, паволі зажмурыў вочы, пачаў драмаць. Алесь сядзеў нейкі час каля яго, занудзіўшыся нейкаю незразумелаю трывогаю. Тамаш заснуў, Алесь выйшаў ціха з хаты. Пайшоў у адрынку, паглядзеў, як рэзалі сечку, папробаваў даваць у нажы. Нешта цягне дрэнна. Старая сячкарня. Пайшоў паволі ў свой бок вуліцаю. Мароз адлягаў, неба цямнела, хмурылася палавымі засцілкамі. Пад санямі на вуліцы цішэй скрыпеў снег, спаткаўся Сабастыян. Ідзі, Алесь, сала купляй. Дзе? У Юстына? Чаму гэта? Салам пачаў гандляваць, думае, забагацее. От бо народ, а? Можа, і забагацее. Дзе бачыў, хто тут лішне тое сала ў яго будзе купляць? Што гэта, горад? Гаворка, уздурнеў чалавек, адразу прашпэціцца. Сабастыян зарагатаў, пасля твар яго застыў у гумарыстычнай усмешцы. І такім пайшоў ён у свой двор, здаволены нечым, нечага радасны. Пайшоў і, чуваць было на вуліцы, загаварыў з некім у двары. Харкнуў, плюнуў. Алесь пайшоў у гумно ператрасаць салому. Пахла жытнімі снапамі. Узяў вілкі, паварушыў салому. Выйшаў у вароты закурыць. Лёгкі повей ветру здзьмухнуў тытунь з паперкі, абвеяў мяккасцю твар. Ужо сінелі далі над паплавамі. Узнімаўся і плыў адтуль вецер,
шырокі, мяккі. Сініх і далёкіх лясоў ішоў вецер, і вострая радасць закалацілася ў лесе. Радасць ад таго, што недзе ў чучанах ёсць блізкая Маня. І колькі зноў гаварылі, можа, і не рада была Барановічыха лёсу сваёй дачкі ад гэтых гаворак, а можа, яшчэ больш гордай стала за сваю дачку. Ніхто пра гэта не ведаў, бо Барановічыха цяпер, як ніколі раней, старалася не ўмешвацца ні ў якія гаворкі. Яна адно слухала, як даходзілі яны да яе, чула, як пілуюць яны матчына сэрца. І яна пытала ў меншага сына: «Ну, дык што ж Ганна казала?» «Казала, што, можа, пад весну, калі Андрэй паедзе здаваць свой дыплём і рыхтавацца далей вучыцца, дык Ганна, можа, да восені прыедзе дадому, а можа і не. Яна і сама добра не ведае. А як жа, хаця жывуць яны? Добра. Ці хаця ж глядзіць ён Ганны? Ды, здаецца, добра ўсё, я ж у іх там 2 дні быў. Нічога дрэннага не заўважыў у іх. На чорта вы, мама, слухаеце гэтых плётак?» «Я не слухаю, сынок. Але матерынаму сэрцу ўсё здаецца, матерына сэрца баліць. Баліць дзе трэба, дзе і не трэба. Ты, сынок, калі сам будзеш некалі мець дзеці, толькі тады пазнаеш. І нашто бо яму яшчэ больш вучыцца? От бо маладыя гэтыя цяперашнія. Вывучыўся, дык няхай бы жыў, дык от бо не, яшчэ мала, а? Яшчэ каб больш. І што яны там навучацца ўжо? Што там ужо за навука гэтакая? Няхай бы ты, сынок, угаварыў там як яго, каб ён не вучыўся больш. Няўжо ён не можа пражыць з гэтае свае навукі? Ён жа служыць, улетку мераючы зямлю таксама недарэмна гэта рабіць будзе. Няўжо яму на гэта сышло, што от, канешне, больш яшчэ вучыцца? Ой, гэта ў яго няйначай у галаве закруціла. Або, можа, зводзіць гэта хто яго? Ганна ж яму не растлумачыць. Яна ж спакойная гэтакая. Ён, можа, што калі і скажа на яе, дык яна ж назад не адкажа. Не думайце, мама, што ў іх так можа быць, як у вас. Адзін на аднаго нічога не будуць гаварыць. Калі што якое не так, дык па-таварыску пагавораць і дагаворацца, да чаго ім трэба. Это, сынок, адно здаецца гэтак. А жывучы, дык яно потом усяго бывае. Бачыла я і гэтых панаватых, як яны жывуць. Ну чаго вы, мама, гэтак убілі ў галаву сабе нешта, самі сабе страху нагналі і ўсё думаеце, ліха ведае пра што. Калі бо языкамі чэшуць вельмі. Як гэта ўсё дазнаюцца? Ты адно ў сваёй жа хаце сказаў, што на весну, можа, Ганна прыедзе дадому, калі ён вучыцца ці давучвацца там паедзе. А тут ліха ведае, што ўжо гаварыць пачалі. Гавораць і гавораць. Што гавораць? Што гэта Андрэй зусім Ганну кінуць хоча, што гэта адно адгаворка, што давучвацца яму трэба ехаць. Каб, кажуць, трэба было ехаць давучвацца,
Дык мог бы і жонку з сабою ўзяць або пакінуць там на кватэры. Не, мусіць, гэта, кажуць, зусім ён з ёю расквітацца хоча. Ой, мала што плятуць, языкоў не папрывязваеш. А як гэта мне слухаць? Вам, мама, і слухаць не трэба. А калі ўсё гэта праўда, не можа гэтага быць. Яна вясёлая, здаровая, так бы яна інакшаю была б, каб гэта ўсё праўда. Каб жа ўсё добра было. Ну, кіньце вы. Юлік Барановіч пачаў злаваць. От гэтак заўсёды. Выдумай якую-небудзь злыбеду, або ты маш млее, бабская голова дурная. Что это за інтэрас яму браць жонку на месяц? Что гэта? Да яшчэ і бацькоў ашукваць. Не мог бы ён дзе ў горадзе сабе знайсці, каб ужо на тое пайшло ў яго. А гэта, як мае быць, чалавек сталы. Ты пакінь енчыць. Што ты гэтых бабскіх плётак слухаеш? На чорта гэта мне? Каб была ў хаце гэтая работа? Сціхні ты. Да і не ўспамінай больш, чорт ведае чаго. Пасля гэтага Барановічыха падумала, што і сапраўды нічога не здарылася гэтакага, што б магло наводзіць на сумныя думкі аб Ганне. І адно калі-нікалі ўздыхала. Каб хаця ж усё добра там у іх было. І паволі рабіла сваю хатнюю работу, заспакоеная і маўклівая. Гаворкі ж тыдняў 2 не сціхалі. Сабастыяніха некалькі разоў гаварыла пад калодзезем. У Барановічавае Ганны мае выродныя, не лады з гэтым каморнікам. Хлопец іх не ездзіў туды, дык гаварыў, што нават Ганна гатова неўзабаве да бацькі прыехаць, бо каморнік вучыцца збіраецца ехаць надоўга. За граніцу некуды паедзе. А ў гэтых жа гарадскіх гэтак, калі куды выязджае, дык жонку пакідае ўсё як бы да часу. От табе яна і пайшла замуж. Вельмі зайздросцілі ўсе, што вучаны, разумны, далікатны. Ай, што там ужо за золата. Пасля гаворкі гэтыя пачалі заціхаць, але адзін раз, калі пралі у Вашыновічавых вечарам, гаворка зацягнулася за поўнач. Кажуць, што вельмі кватэра ў Ганны добрая. Ну, пэўна, што абы ў якой кватэры каморнік жыць не будзе. Ды чаму не будзе? Гэта як да чалавека. Ну, пэўна, што, але хлопец іхні, Барановічаў, гаварыў, што вельмі ж там ужо ўсё ў іх дасканальна. А от Юлька Сымонова таксама заходзіла да іх, як на суд ездзіла, ды гаварыла, што нічога там вельмі гэтакага і няма. Голыя, кажа, сцены. Адно, кажа, канапка стаіць і дыван перад ёю пасланым. Ну, гэта то ўжо, вядома, па-панску. Але ж акром гэтага нічога больше няма, столік адзін, нават ложка, кажа, няма. Ну, падлога новая ў хаце, вокны памаляваны, чыстенька ўсё. Мусіць, это адно гаворка была, што ён шмат зарабляе. А што ж табе здаецца? Это ж усё трэба з капейкі. Ён жа свайго хлеба не нажаў, не намалаціў, а ў горадзе ўсё купіць трэба. Ну, а як паедзе, як той Барановічаў хлопец сказаў, здаваць нейкую дыплёму. Дык ці ён лішне набярэцца, пакуль жа ў новым месцы, ды яшчэ вялікім асталявацца.
Мае сястрыцы, не кажыце. Каб хацеў ён з ёю жыць, дык не адпраўляў бы яе да бацькі. Лепш, горш было б, але потом узяў бы з сабою, каб на добры лад. Не кажыце, мае родныя. А я чула, што это прыедзе на трохі, пакуль ён там знойдзе кватэру і асталюецца, як мае быць. Тады забярэ яе. А пакуль яна будзе ў бацькі, дык колькі магчыма, дык памагаць ёй. Прысылаць будзе ёй грошы. Многа не прышлі, а так, колькі будзе выходзіцца ў яго. Колькі выходзіцца. Што это ты гаворыш? Каб ён добры быў, дык прысылаў бы не колькі выходзіцца, пакінуў бы сабе, колькі выходзіцца. Бо гэта ж самая Юлька гаварыла, што Ганна ўжо загрубела. Якое дзіва, што загрубела, меленькія мае. Яны яшчэ злетку зналіся. Не. Ай, не можа быць. Ганна? А што цяперашнія маладыя? Ні за грэх гэта ў іх не лічыцца, ні за сорам. А хто яго ведае? Што? От, усё. Пэўна, што. Казала Юлька, што і твар нават Ганны паблажэў. Не, потом ён яе не павінен пакінуць. Это ж адно падумаць. Ды гэтакая ж дзяўчына. Это нам так здаецца. А яму, можа, зусім іначай здаецца, всякі па-свойму, па праўдзе. Не, мае роднае, гэтакая дзяўчыны адно пашукаць. Сам Вышыновіч злез з печы, пайшоў мыцельнік, выпіў кварту вады, пасля выйшаў на двор і, вярнуўшыся, пачаў гаварыць. Каморнік? Тымчасове Бог яго святы ведае. Мы нічога не можам гаварыць, бо мы сказаць нічога не можам і ведаць. Як яны там жывуць, што ў іх там тымчасове робіцца, это ім вядома лепш, як нам. Так што мы тут лішне гаварыць, хто яго добра кажа ведае. Можа і не можам. Няхай сабе тымчасове жывуць, як ім найлепей. Я адно, што магу тут у гэтым, можна сказаць, дзеле сказаць. Тое, што хто яго ведае, што яно можа, тут быць. Часам можа быць, што ці то суджана гэта, ці што. Але чалавеку зусім іншае пачне здавацца, як раней здавалася. Раней здаецца добра, а пасля і іначай. Это тымчасове можа быць. Эты каморнік яе, можа, і не кіне. Хто вам казаў гэта, што, канешне, ён яе кіне? Ага. Але жывучы, яно ўсё можа быць. А ўрэшце тымчасове, чорт яго тут ведае. Юлік вельмі ж хваліўся. Не то, што хваліўся, але вельмі ж нос угору задзіраў. Няхай сабе як хоча, мы да гэтага нічога мець не павінны. Чорта гэта каму ўмешвацца ў гэты тымчасове інтэрас? Не маё гэта, можна сказаць, дзела, і не хачу тут я гэтых плётак. Бо гэта чалавеку жаднае карысці не дае і даць не можа. Да чаго ж гэтая ўся гаворка? Жонка не сцярпела. Людзі ж, мусіць, ведаюць, калі гавораць. Людзі ж усё, каб як найлепей. Ах, гэтыя твае людзі. Нічога тымчасове гэтыя людзі не вартыя. Я раз назаўсёды кажу. На чорта мне ўся гэтая работа. На чорта яна тымчасове мне. Я жыў
і жыць буду без ніякае гэтае тымчасове гэтае. Я такі чалавек. Гэтыя бабскія гаворкі заўсёды праз бок, добра кажа, вомегам вылазяць от што. Пачухаў жывот, зноў палез на печ. Тамаш апранаў наапашкі браварку і запытаў: «Што на дварэ сёння?» У хаце адказалі: «Галалёд». Тамаш апрануў браварку на рукавы і выйшаў з хаты. Адчыніў сянец дзверы на двор. Чыста былі замецены сенцы, высыпаны чвырам. Чвыр ляжаў змерзлымі камякамі пад лавай у запасе. Тамаш выйшаў на двор. З поля ішоў вецер. Вароненым крыкам сумаваў хмурны дзень. Тамаш глянуў ад рынку. Сечка рассыпана. Не могуць яны падмесці. Глуміцца пад нагамі, а ім і не ў галаву. Узяў мятлу і падмёў сечку да сцяны. Сын унёс вязку салому. От усцягнуўся бацька. Дык у хаце сядзеў бы, а то яшчэ зноў горш будзе. Без цябе тут падмялі б, чаго ты лезеш туды, куды цябе не просяць. Тамаш выцер рукавом губы. Як я табе вялічан зрабіўся. Не ўмешвайся ты, бацька, не ў свае справы. Не можаш памагчы, дык лепш памаўчы. Я ўжо адрабіў сваё. Ну, дык і не пазірай тут коса. Хто гэта пазірае? А што ты тут бубніў, што нядбалыя ды няўдалыя, калі там саломы ці сечкі пад нагамі угледзеў, дык нядобра. Ай, заўбожаеш, маёнтак прападзе. Ідзі, бацька, ў хату. Тамаш пайшоў за дрынкі, увайшоў у сенцы, пастаяў. У галаве ў яго кружылася ад хваробы. Ногі ў каленях дрыжэлі. Уздыхнуў, падаўся ў хату. Прылёг так у браварцы на ложак, паляжаў хвіліны 3. Не ляжалася яму. Хацелася ўзяцца за якую-небудзь работу. І разам з тым слабасць апаноўвала яшчэ. Устаў, прайшоўся па хаце. Здалося, што ўсё ўжо мог бы рабіць. Убачыў, што ў вядры няма вады, узяў вядро і пайшоў па ваду. Кружылася ў галаве, але радасна было яму ісці. Ну, так паволі, з вядром па абгалялёдзелай вуліцы. Перайшоў яе ўпоперак да калодзезя, стаў чэрпаць ваду, паволі апускаў жэрдку ў калодзез, і адчулася яму пасля 3 тыдняў хваробы ў душнай хаце. Як моцна пахне з калодзезя гнілым дубам, вадою. Поле і паплавы нагадаў яму гэты пах. Сэрца застукала ў грудях мацней, радасць жыцця ўскалыхнула яго. Перамагаючы слабасць, выцягнуў ваду, наліў вядро і панёс. Паволі сыходзіў з ледзяной абмерзласці навокал калодзезя. Раптам нага пакаўзнулася, на другой назе адзержацца не мог і паехаў уніз, упусціўшы вядро з рук. Увесь абліўся, з'ехаў уніз плячыма. Крэкчучы, падняўся. У вачах раптам стала цёмна, калючыя вострыя іскры забегалі ў іх. Неяк
абмацаў каля сябе вядро, напружваючы ўсе сілы, каб зноў не паваліцца, пайшоў з пустым вядром дадому. Ледзьве дайшоў да хаты. Вядра не мог больш несці. Паставіў у варотах, прыпёрся да хатняй сцяны, уздыхнуў разы 3 і ўпоўз неяк у сенцы. Доўга мацаў клямкі, каб адчыніць дзверы ў хату. У хаце адразу паваліўся на ложак. І ўсё рупіла яму, што вядро засталося на вуліцы ў варотах. Пачаў зваць сына: «Лявон! Лявон!» Цяжка было яму крычаць. Ніхто не прыходзіў. Зусім стала цяжка крычаць. Маўчаў. І здавалася яму, што гэта не ён, а Лявон паставіў вядро ў варотах наўмысля, каб хто забраў. І каб пасля ўсё ўскласці на яго, на бацьку. Чуў голас востры і грымучы: «Дзе вядро дзелася?» Паварушыўся, каб адказаць, і скоранька прагаварыў: «У варотах на вуліцы, ты ж сам паставіў». Чуваць было пасля, як на двары Лявон гаварыў сястры. Бацьку горш стала, з гарачкі гаворыць. Вядро вынес на вуліцу і паставіў немаведама на што у варотах. І голас гэты уваходзіў у свядомасць як нешта незразумелае, цяжкае, калючае. Так і ляжаў да самага вечара ў браварцы. Здавалася яму, што гэта на полі, гэтак ціха. Ветру няма, але ідзе аднекуль плынь паветра, з ядлоўцавых кустоў, з крушынавых надрэчных зараснікаў, і дымам аднекуль цягне. Можа, гэта дзе за ўзгоркамі пастушкі наклалі агню і дурэюць каля яго. Раптам знімацца пачаў вецер і пагнаў дым за кусты. Узварушыў чыстую застаялую ваду ў каляінах, дажджавую ваду. Разышліся некуды і пастушкі. Адно папялішча засталося развявацца ветрам. А ён сам за лесем сядзяць на мяжы і гавораць пра гэты вецер, які можа павыдзьмухаць жыта, што кагадзе пасеяна на сыпучай раллі. Але Алесь весела ўпэўнівае, што нічога, зерне добра забаранавана і застаецца ў зямлі ўсходзіць і расці. Яшчэ каморнік паволі прайшоў па полі. Пасля Мацвеіха з Юркам падышла да іх і гаворыць: «Пільнуй, Тамашка, майго хлопца». Ён адказвае: «Буду пільнаваць». «Упільнуй жа хаця яго». «Упільную». Раптам усё гіне, прападае. Хочацца крыкнуць, каб яшчэ сказала Мацвеіха, што ёй патрэбна больш. Нехта за плячо штурхае, і голос, як бы Лявонаў. Пасля ўсё сціхла і заспакоілася.
Калі паволі расплюшчыў вочы, вечар быў у хаце і слабасць ва ўсім целе. Салодка было ляжаць, не варушачыся, і страшна было паварушыцца. Лявон стаяў над тварам. «Дай я з тебе, бацька, скіну браварку. Крычыш нешта з гарачкі. Можа, заўтра доктара пазваць? Пазаві». Даў Лявону скінуць браварку і боты. У палатнянай бялізне здаваўся вялікі, магутны. Адно нерасчэсаная, памятая барада псавала панурую прыгожасць твару. Дачка накрыла яго кудзельнаю коўдраю. Можа, даць тата чаго з'есці? Цяжка было адказаць. Сагрэўся і ціха задрамаў. Вечарам у Мацвея сядзеў за сталом Сабастыян і выціраў рукі. Мацвей пёк на прыпеку скваркі і гаварыў Сабастыяну: «Няхай бы ты мыла ўзяў, а то сало так не адмываецца». «Нічога, я мыў гарачаю вадою». «Дзе гэта Мікалай? Малоціць у Аляксандра. Да самага цямна. Ну, можа, адхіліўся куды, што яму адзін душою». Зняў з трыножкі скавараду. «Юрка, падсцялі пад скавараду на стол якую-небудзь паперку». Паставіў скавараду на стол, дастаў з-пад падушкі на ложку бутэльку гарэлкі. Сабастыян заўважыў: «Ну што ж ты браў аж бутэльку? Хапіла б і паўбутэлькі. А нічога, добра. Зараз жа моя павінна падысці. З салам тут і з каўбасамі ўправіцца». «Ай, якая тут управка? Чаго? Пудоў каля 7 парасюк быў, а? Можа, і быў, на хібу сала нішто. Хіба б Мікалай падышоў на свежыну, а? А то вдвух піць. Каб яшчэ хто быў, было б ямчэй. Айды, ты, бог ты мой, падыдзе зараз, ну чаго ты?» Мацвей адаткнуў бутэльку. Сабастыян яшчэ сказаў: «А можа, пачакаем Мікалая? Скваркі астынуць». Раптам вайшоў Мікалай. «Это гэтак позна малоціш?» «Не, у Алеся сядзеў. Садзіся з намі. Там малесь на вуліцы. Заві сюды». Мацвей выйшаў і паклікаў Алеся. Юрка падцягнуў пад стол доўгі столак, селі усе. Чарка абышла усіх іх 4. Сабастыян гаварыў: «Здаецца, не вельмі парасюк быў, а за дзень ледзьве ўправіліся». Мікалай запытаў: «А як дайшоў? Скора?» «Адразу. Што там было калоць? Я яго як муху задушыў». Выпілі яшчэ па чарцы. «Што тут, я ж кажу, было калоць? Чаму? Всё ж таки пудоў 6 быў. Пудоў 7 быў. О, бачыш? Што там, бывала, я ў пісара калоў. Дык па пудоў 17 япрукі былі, як звер, ліха яму. У 4 бралі, пакуль яго, бывала, абложым. Я ўжо і калю спецыяльна, а потым ліха на яго цяжка, пакуль яго ўкладзеш. Самае цяжкае — гэта
аблажыць яго. Бывала, аж пена ў яго з роту падаць пачне. Ну што ж, гэтакі з'яд звярына, не дай Бог. Трэба адразу кідацца на яго, ну пэўны, што адразу, каб не даць яму раз гэтае расчомацца. Тады яго цяжэй браць. О, раз, памятаю, калолі я, Галяш нябожчык, Мірош Грысюкевіч. Ды неяк не ўзялі яго адразу. Дык ён на мяне вопцаскалі кінецца, гай, пераскочыў цераз мяне, ды на двор. Тады загналі мы ў яго куток, ды паленам па лбе аглушылі. Тады яно адразу шылам чок. І скончана музыка. Мікалай заўважыў: ну, гэтага няма чаго раўняць да якога-небудзь сяміпудовага. Памаўчалі. Сабастыян павесялеў, увайшла Сабастыяніха. Матвей падаўся ёй насустрач: раздзявайцеся, братавая, ды садзецеся з намі. Сабастыяніха падсела да стала. Я вам, братавая, скажу тут перад усімі. Горна мне. Выпілі яшчэ па чарцы. Горна ад гэтага самага Парасюка яшчэ нябожчыца карміла. Ай, што я параджу. Ой, нічога не зробіш. Сабастыяніха ўздыхнула. Добра кажаце, братка, нічога не парадзіш. Сабастыян падаў голас. Як той казаў, гэтак яно ідзецца чалавеку. Як-небудзь трэба жыць, год за годам, дзеці падрастуць. Сабастыяніха сказала: дзеці. Што дзеці? Дзецям так, небаракам хоць прападай. Вам, братка, хіба ўдаву якую пашукаць, ці што? Сабастыян таксама памог. Хіба, браце, ну што ты думаеш, а? Так жа як гэта жыць, а? Адно падумаць, дзеці як боб, дробныя. Сабастыяніха пайшла ў мыцельнік парадкаваць мяса. Запахла ў хаце перцам і гарчыцаю. Сабастыян вылез за стала. Пайсці каню закінуць. Матвей пачухаў шыю. Хто яго тут така ведае? Правёў Сабастыяна на вуліцу, унёс у хату бярэма з лому. Седзячы на лаве поплеч за лесем, Мікалай выкалупліваў саломінаю з зубоў. Матвей падышоў да Алеся. Кажуць, жаніцца будзеш? Адказаў Мікалай. А дакуль жа яму хадзіць так? Што, не пора? Ой, ціва, што пора. Ці не маяк у хаце? Здаецца ж, гаспадар сам. Дзіва, што? Алесь устаў, падышоў да печы, узяў з комінка запалкі, закурыў. Зноў сеў поплеч з Мікалаем. Матвей загаварыў. Сам не ведаю. Сабастыяніха перабіла, нічога іначай не будзе. Алесь умяшаўся ў гаворку. Няхай чалавек робіць, як самому лепш здаецца. Але ж парадзіць трэба. Тады Мікалай адказаў. Парадзіць у меру. Тут самае важнае што? Гаспадаркі глядзець, каб у хаце парадкам усё рабілася, дзяцей трэба даглядаць,
Гэта самае патрэбнейшае. Бо што ж тут іначай? Алесь адказаў: вядома, што гэта самае важнае. Тут справа сямейнага ўсталявання. Мікалай падумаў і сказаў, перамагаючы стомленасць ад малацьбы і хмель ад выпітай гарэлкі: калі ў чалавека сям'я, дык тады трымайся. Аднаму вядома, што вальней. Адна галава не бядна. Дык, па-твойму, лепш сям'і не мець? Не то што... Алесь раптам адчуў прыліў хмельнай узбуджанасці. Да і ты заўсёды гаворыш гэтак. А што ты такое на зямлі сярод людзей? Жывеш от, малоціш у Аляксандра, а што ты зробіш для жыцця? Ты для сябе жывеш адзін, але я вольны, куды захачу, туды і пайду. Аднак жа нікуды не ідзеш, а дзень пры дні да самага цямна малоціш у Аляксандра. А Александр потом больш вольным сябе пачувае за цябе. Як? Так, што ён урос у жыццё ўсімі каранямі, што яму ён, жывучы, гаспадаром пачуваецца і па горла задаўлены ўсім. Ну добра, а калі ты пойдзеш калі-небудзь, як сам кажаш, брадзяжыць, ну паходзіш ты па свеце, а тады што? Што ты зробіш такога? А іншы хто? Распладзіўшы сям'ю, што зробіць? Ну вот, Матвею цяпер прыйшлося, хоць што хочаш? Што хочаш? Матвей праз год, які, ну, праз год, вызваліцца ад усяго і ад патрэбы супроць свае волі жаніцца, і ад таго, што дзеці недагледжаны, і ад чаго ты сам хочаш. Помрэ хіба? Ай, дурнота, у камуну пойдзе. Будзе рабіць і жыць, і галава не будзе балець пра ўсялякія непатрэбныя чалавеку дробязі. Ну, а ты ж чаму не ідзеш сам? Дык от, мы з ім разам і пойдзем. А я пайду сабе на новае месца куды. Дарма, што ты гаворыш, што нявольны я. Я не кажу, што ты нявольны. Кагадзе гаварыў, што не можаш ты сабе ніяк узяць у галаву, як гэта вольнаму адчуваць сябе, не брадзяжыўшы і не жывучы аднаму, як ветер. Можа, і не магу, хто яго ведае. Пад вясну пайду куды ў свет. Усяго табе добрага, таксама і табе. Я волю бачу ў сабе, а я в сабе. Не мінеш ты мае волі. А можа, і міну? Цяжка нам уведаць адзін аднаго. Гэта было падобна да трывогі, і абышло гэта ўсіх у познюю раніцу. Больш холадна аднёсся да гэтага белабароды Павал. Ён ішоў па вуліцы з рэзгінамі за плячыма. Юлік Баранович паіў каля калодзезя коні, убачыў Паўла, аддаў яму дзень добры і, выдзьмухваючы з вусоў жытні пыл, гукнуў: «Чуў!» «Што?» «Тамаш памёр». «Калі?» «Кагадзе, што сканаў». «Ну, вечны спакой». «Ага, такі сканаў. Хварэў здорава».
Вашыновіч дзеля гэтага выпадку прыйшоў папоўдні да Барановіча. Вечны спакой, от жыў чалавек, жыў, рабіў, ды сканаў. Нічога чалавек не парадзіш, як бы тым часове не жыў, а ўміраць трэба. Хоць разарвіся, нічога не зробіш. Так усяму жывому на раду напісана. І Вашыновіч уздыхнуў. Барановіч сказаў: от гаварылі на яго ўсяк, а ён потом, каб яму лёгкае паляжанне на тым свеце. Добры быў чалавек, разумны і сумленны. Вядома, жывучы ўсім не ўнаровіш, але крыўды, дык сказаць, нікому ён і не зрабіў. Жыць, можна сказаць, па-чалавечаму. Я і сам, бывала, часам з ім сашчаплюся паспрачацца, а потом кепскім словам няма за што яго ўспамінаць. Убачыў у жонкі на вачах слёзы і пачаў моўчкі закурваць. Жонка заплакала мацней. Бывала, мой Божа, і малады быў. Я была нашмат малодшаю за яго, а ён старэйшы. А потом і гулялі разам. Як жывога бачу. А гэта ўсё прайшло, ўсё мінулася, як нічога і не было, як бы і не патрэбна нічога, нічога не засталося. Барановіч уздыхнуў. От яно жывецца, Вашыновіч сказаў. Тым часове яму сказаць, і не лішне дрэнна жылося пад старасць. Дзеці выраслі. А ён цяжкай работай не рабіў. Старасць, сказаць, не лішне і кепская была. Ну, няўжо ж, каб ён да самае труны рабіў гэтак, як замаладу, якое яму там добро было. Што там за добро ўжо? Чаму? Не лішне яго не браку, дзеці глядзелі, я ж ведаю. Раўлі, як на што ліхое. Не паважалі яго ўсё ж як бацьку. Тым часове гэта было. Ну, то якая ж там старасць добрая. На ліхога казана гэтакае добро. Ён адно, што не скардзіўся ніколі нікому. Бывала, всё маўчыць пра гэта, або калі і ўспамяне, дык доўга гаварыць пра гэта не будзе. Ён не лішне любіў надакучаць каму. Барановіч падумаў, здагадаўся. Разумны быў чалавек. Тым часове, хто што пра гэта? Ну, будзе тут спрачацца. Дарма, што і я часамі, што, бывала, возьму, ды і скажу на яго. Кажуць, што Алесь з Клемусем прыйшлі, як ужо абмылі яго і заявілі, каб ні папа, ні нават свечак не было. Напэўна, што яны гэта зробяць. Дзіва што, я тым часове не ўручаю, але гаворкі пайшлі, што Алесь распарадзіўся, каб і звону царкоўнага не было. Я такі тымчасове зранку і думаў, прыйдуць да мяне, каб пазваніць, ці не? Ну, а як? Не прыйшлі. Трохі неяк нядобра. Это ж чалавек. Нядобра. Што ты з імі зробіш? Аднак далей пакінулі бедаваць пра гэты інтэрас і пайшлі глядзець котную авечку.
Пасля Вашыновіч спаткаўся на вуліцы з Мікалаем і запытаў яго з нячэўку: «Не ведаеш, хто труну будзе тамашу рабіць?» «Адкуль мне ведаць? Курыць маеш?» «Іду да Алеся закурваць». Вашыновіч увайшоў за ім услед у хату. Сталі закурваць. Тым часове от жыў тамаш і памёр. Вечны спакой. Алесева маці загаласіла. Гэтаксама і мой нябожчык, яшчэ і здаровы, здаецца, быў. І раптам яго хвароба нейкая зламала. Жыў і дабра не прычакаў. Усё спадзяваўся небарака да самай смерці. А гэта Тамаш працаваў, рабіў, стараўся. А калі ён тое дабро бачыў, Божа ж мой, Божа! Яна моцна заплакала. Каб мне яшчэ, здаецца, хоць колькі гадкоў на свеце пажыць. Жаніся ты, Алеська, аблягчы ты маю старасць. Тымчасове, але пора табе, сынку, жаніцца. Каб Бог даў усякаму гэтакага зяця, я табе адкрыта перад усімі скажу. Але, сыночак, от і людзі ж кажуць. Ціха вы, мама. Старая села на лаву і, усхліпваючы, выцірала фартухом слёзы. Тымчасове цяпер, хто яго ведае. Сёння як бы і добра, спакойна стала, усталёўваецца, як мае быць. Што так халасцяку, можна сказаць, жыць? А жанатаму, небось? Тымчасове не тое. Зусім у хаце іначай. Я тымчасове сам быў малады. Сам ведаю, сам гаспадар. Дастань яшчэ ты туню. Папера у мяне ёсць у кішэні, газета. О, дзякуй. Дык, от жа тонкая. Тонкая. Робіш цяпер дзе, Мікалай? Гэтыя дні нідзе. Як тымчасове жывецца? Жыву. Ды чаму, добра кажа, не. Жывучы і робячы, дык яно тымчасове жывецца. Тут жа не то, што гэта, як той казаў, гэтае. От што! Мікалай усміхнуўся. Пэўна, ды яно ж тымчасове гэтак. І пайшоў з хаты, гледзячы, як старая ўсё яшчэ ціха плакала і несучы ў сабе нейкае радаснае адчуванне сіняга зімовага дня. Сіняя ноч стаяла каля дзеравяных сцен. І спакой яе быў чулым і глыбокім. Пахла ноч сном голых дрэў і сінімі адценнямі хмурнага неба. Вільготны снег паволі падаў на белую зямлю. За сцяною ў суседнім садзе зімавала абклёванае дробнымі птушкамі сухое зелле. Святло вузкаю істужкаю падала на яго праз аконца, што высечана было в адным бервяне ў сцяне. Лямпа ў адрынцы вісела на тоўстым дроце, прытульна свяціла на стружкі, дошкі і чорны ў кутках ток. Пахла смалою і габляванымі дошкамі. У вясёлым святле лямпы гаспадарліва свяціліся сабастыянавы вочы. Мікалай габляваў смольны кант у тоўстай дошцы. Плечы яго варушыліся пад рудою жакеткаю, голас быў сталы і словы павольныя. От бо хвоя моцная была,
Гэта ж гэтакія дошкі. Тут не то што з паўтарачак, каб з цалёвых труну збіў, дык трымала б не то што 3, а 4 аршыны зямлі. Себастыян стараўся надаць свайму голасу як мага больш адценняў жартаўлівасці. Добра, кажа, і з цалёвых, каб збіў труну, дык на тамашоў век хваціла б. Але твар яго быў халодным. Цеплыня і агонь гарэлі ў ім у глыбіні. Алесь, мераючы дошкі, заўважыў: вы часта берацеся за гэбель? Себастыян перш памаўчаў, пасля адказаў: раз у год. Часцей не бяруся, а то і яшчэ радзей. Я некалі замаладу, як у нябожчыка бацькі навчыўся сталярству, дык ад таго ніколі і не бяруся. А гаспадару ўсё трэба ведаць. Што ўмець меш, дык за плячыма не насіць меж. Я і цяслярствам магу займацца. Стоячы каля зачыненых дзвярэй, Мікалай закурваў. Алесь усё вымяраў дошкі. Доўга яшчэ будзе цягнуцца ноч, пакуль не засінее дзень і пакуль будзе гатовы тамашу апошні дар жывой зямлі і блізкіх людзей, пахучае смалою труна. Снег ідзе, сказаў Мікалай, але адлежны снег. Добра будзе гэткім надвор'ем дол капаць. Як гэта пазалетась была, пісарыха памерла, дык я капаў. От бо было надвор'е, мароз, кавыш, каб не ўзялі бутэльку гарэлкі, дык прапалі б. Мы гэта з Александрам капалі. Колькі я за свой век людзям магіл папакапаў. Некалі і табе выкапаюць. Чаго ты гэтак баішся? Аддзякуюць. Ды выкапаюць. На зямлі ж валяцца не буду. Цяпер, кажуць, у гарадах дык не хаваюць. А як? Паляць. Паляць? Гэтакія, кажуць, ёсць ні то печы, ні то так нешта прыстроенае гэтакае. І знаку няма. Адно жменя попелу застаецца. Я згадзіўся б, каб мяне спалілі, а не закопвалі ў зямлю. Тады ўжо ўсё роўна. Чорт яго ведае, як гэта з чалавекам. 3 аршыны зямлі наваліць. От чалавечы лёс. Жыве, жыве. Дым з Мікалаевай папяросы востра запах па ўсёй адрынцы. Себастыян дастаў з кішэні капшук. Закуры, Алесь. Давайте. Это у цябе, Алесь, бацькаўскі варштат застаўся? Бацькаўскі. Твой бацька таксама быў добры рамеснік. Працавіты быў чалавек. Як гэта вы з тамашом кампанавалі гэтак? Адзін стары, другі малады. Кампанавалі. Ці праўда, што Тамаш усё скардзіўся на старасць? Як? Зайздросціў табе, што ты малады?
Жыць, кажа, хачу, а тут старасць. От бо быў чалавек. Праўда. Праўда, дядька Себастыян скардзіўся, жыць хацеў. Яму трэба было яшчэ пажыць. Дзіва, што трэба. Всякаму чалавеку трэба пажыць. Мікалай узяў у рукі пілу, прысеў на заперыну і сказаў: «Усякаму? Не, не ўсякаму. Ёсць гэтакія, што адно паскудзяць жывучы. Паскудзіць свет псуе кроў людзям. Дык гэта не шкада, гэтакага, каб прыйшлося, і забіць не грэх. Не грэх? Не. Себастыян падумаў і сказаў: «Можа, яно і гэтак. На свеце гэта, як чалавеку здаецца, што грэх, а што не грэх. Хто гэтыя грахі устанавіў?» Моўчкі пачаў габляваць. І Мікалай з Алесем паселі на дошку, пачалі гладзіць яе бараном. Себастыян гаварыў: «От сестра моя Наталя, або хоць другая Наталя, братавая Матвейха. Адна з сухот памерла, а другая таксама не дажыла свае пары. А чаму не дажыла пары, чаму памерла? Хто ведае? Сухоты, усялякія хваробы. А ад чаго гэта? Жылося, скажам, дрэнна. А ад чаго жылося дрэнна? Нехта ж потом вінават, што некаму жывецца дрэнна. Як гэта, каб не было каго, ці, можа, там чаго, вінаваціць, што нехта ўмірае, а не жыве. От табе тут і праўда. Шукай тут праўду. По-мойму, гэтак. Ты, Мікалай, от быў на вайне аж некалькі год. Забіваў ты там, ці не? Забіваў. Але гэта каб сам ведаў, што от забіў чалавека. Гэтак. Ну і што ты думаў тады? Нічога не думаў. Бо, можа, за тым, што гналі цябе, каб забіваў, а каб так, сам, ведаеш, каб сам. І сам забіваў. Калі? Было. Ну і што? Адно баяўся пасля, каб не папасціся. Бо ўсё роўна ж каралі б, а тым часам вельмі горна было б. Бо сумленне ў самога перад сабою было чыстае. От як тут гавару перад вамі. Ведаў, што праўда во мне была. Чуў гэта, і цяпер чую, ведаю. І нічога, нічога, не папаўся і спакойны быў. І нічога цяпер не думаецца ніколі. Думаю адно, што ўдалося і добра. А калі гэта было? Даўно, яшчэ зусім маладым хлопцам быў. Перад прызвамі яшчэ. Яшчэ як у бацькі жыў, а жыць там лішне не было на чым. Дык за парабка застаўся ў двор. А вядома, што гэта ў двары? Парабак. Я рабіў усё, як мае быць тое, што ад мяне трэба было.
Дык я стараўся, каб абы як не было. Бо сказаць, любіў я страшэнна работу на полі. Здаровы быў, малады. А там быў аканом, які ўсё хацеў выслужыцца, ды ўсё даносы рабіў. Ні ліха, ні бяды, нічога там у нас у парабкоў і не было, а ён усё нагаворваў. Дык як прыйдзецца расплата, дык нам і не дададуць колькі рублёў кожнаму. У таго, кажуць, паўморга дрэнна заарана, у гэтага коні недагледжаны і схуднелі, у трэцяга прагул вялікі. Ведаем мы, што нічога гэтага няма, што ўсё гэта работа аканома, але ж нічога не зробіш, не дадаюць пенсіі. Мы туды і сюды, нічога не памагаем. А ён, бачым, праз нейкі час пачаў выслужвацца. Падвысілі яму пенсію, далі памочніка. Ох, каб ты згарэў! Гэта нехта робіць, а нехта на яго рабоце выслужваецца. Тут мы і згаварыліся. Прыкончыць гадзіну. Хлопнуць, каб і духу не ўказаў. Так мы ўдвух і ўзяліся за гэтым. Толькі ўдвух і ведалі, самі нікому нічога не гаварылі. Нас 10 чалавек жыло ў фальварку, дзе ён жыў, а кожную суботу ён за 2 вярсты ездзіў конна да пана ў двор на дыспузыцу. От пасля работы мы заселі ў кустах, узялі гіру і чакаем. Пайшоў якраз дожджык, пад восень справа была. Ну, зусім прыцемак быў, як ён ехаў сабе паволі. Тут мы яго ў кустах на дарозе і прыкончылі. Гіраю ззаду ў патыліцу дзеўбануў і ўсё. Прывязалі коня за куст так, каб адвязацца мог, а самі нішачкам дадому. Як нічога і не было. Павячэралі, ў карты селі гуляць, як заўсёды ў суботу, каб падазронасці ніякае не было. Конь праз гадзіну, якую адвязаўся, і прыйшоў на атаву за садам. Тут яго ўбачылі, паднялі гвалт, ушушукаліся і найшлі таго у кустах. Пападрыжэлі мы гадоў 2. Всё скрабло на сэрцы, каб як не выявілася. А пасля всё прайшло. Ніхто нічога не дазнаўся. А то яшчэ як у салдатах служыў я. Плюгавенькі быў у нас гэтакі падпрапаршчык, смаркаценькі, смярдзючым здаваўся нам усім. Это ўжо у першую рэвалюцыю. Раней дык пагонамі ўсё сваімі казыраў. А гэта, чуючы, што пагонаў недалюбліваюць, без іх пробаваў франціць. Тады сама, што армія пачынала разбягацца. А палкоўнік у нас быў, хоць і палкоўнік, але свой хлопец. Сам нават рэвалюцыйную работу вёў раней. А тады, як гэта ўсё было, дык нагаворваў нас усё супроць Керенскага. Рэвалюцыянер быў. А гэты падпрапаршчык усё яшчэ трасца яму выслужваўся. Ці, можа, гэта якая-небудзь іншая думка была тут у яго, халера яго ведае. Нас некалькі чалавек увесь час яго недалюблівалі, не паважалі, бо вельмі ж дурны быў.
Дык ён на нас усё нагаворваў палкоўніку, што мы супроць рэвалюцыі, што мы з дому нейкія хутаранцы, як цяпер кажуць, кулакі. Дык нам выгадна гэтае царскае там ці якое. З'есці хацеў нас, халера. Всякімі спосабамі паклёпы ўзводзіў, зняпраўджваў словы, хто што скажа. Гэтакая зараза была паршывая, гнілая. Тут у чым крыўда была? У тым, што зняпраўджана ўсё. Калі мы, я от дык парабак, з ног да галавы за рэвалюцыю, а ён гэтак нагаварыць здолеў, што яму і поверылі. Каб гэта праз гадоў 2 ці праз год пазней, дык забралі б як міленькага. А тады... Дык палкоўнік наш глядзеў на нас коса. Пакуль пасля сам не ўбачыў, што ўсё гэта паклёп. А той усё выслугоўваўся, ці халера яго ведае што. Яму і недорага была рэвалюцыя. Аб справе ён і не думаў, але от брахаў. Дык мы таксама яго цокнулі. Не ўспеў змыцца. І скончана дело. І спакоен. Зноў Мікалай адышоўся да дзвярэй, са стружак на голы пол і стаў закурваць. Уверсе над дзвярыма праз шчыліну ўпала мяккая сняжынка. Раставала на гарачай Мікалаевай руцэ. І от яны ўсе ўтрох сышлі са стружак на голы ток да дзвярэй закурваць. Сабастыян адчыніў дзверы, глянуў на ноч. Цемень была замест неба. Пасля лямпы яшчэ цямнейшым здавалася ўсё. Толькі ў асветленай лапе непрыкметна было. Снег падаў радзей, злепленымі камякамі ападаў з голых ігруш напроці варот каля плота. Это яшчэ, мусіць, твой дзед, Алесь, садзіў гэтыя грушы. Але бацька расказваў. Я іх як і запамятаю, дык усё гэтакія ж стаяць. Але снег тамашу дарогу выбеліў. Помаўчалі. Сабастыян зноў сказаў: а от потом, добра кажа, тое самае. Ці хавай ты яго, ці спалі. Всё роўна не ўстане. Не ўстане. Чаго Алесь зажурыўся? Так сабе. Тамаша шкадуеш? Шкада. Ён вельмі з табою кампанаваў. Все ж дзівіліся, як малады ўсё роўна быў. Алесь маўчаў. Нейкі дзіўны быў чалавек. Сабастыян прайшоў па двары, глянуў на вуліцы. На вуліцы відней, здаецца. Сабакі недзе далёка брэшуць. Невядома, калі хаваць будуць. Хто гэта? Цёмная постаць прыпынілася каля Сабастыяна. Клемусь, ці што? Ён, Алесь тут, хадзі сюды. У чатырох увайшлі в адрынку, Клемусь расчырванеўся, расшпіліў ватовую картовую жакетку. Ча ты ходзіш? Дадому іду. Позна. Калі скончыце?
пад дзень скончым. Марудзіце. Себастыян жартаўліва пакрыўдзіўся. Ай ж ты, марудзіце. Это я так. Голова марудзіце. З рэпетыцыі іду ад Скварчэўскага. Ужо за поўнач, 1 гадзіна. Заходзіў да Томаша. У галавах свечка гарыць. Сестра яго Рыгорыха паставіла. Прынесла і паставіла, галосіць на ўсю хату. А то яшчэ стане на калені і моліцца. Всю ноч, кажа, буду моліцца. Галосіць, што нават свечкі няма, дажыўся, кажа Тамаш. Стаіць перад ім на каленях і валасы на сабе рве. І народу поўна хата. Бабы і старыя спяваюць царкоўныя песні. Пад поўнач пачалі трохі разыходзіцца. Але вон што робіць? Клапоціцца ўсё. Прыгаварыў Вашыновіча яшчэ з некім дол капаць. Вашыновіч прыходзіў маліцца па Тамашу, на каленях перад ім памаліўся, заплакаў і пацалаваў Тамашу у нагу. У белых панчохах ляжыць Тамаш. Себастыян сказаў: жывучы, дык найбольш у лапцях хадзіў. А гэта ў белыя панчохі ўбраўся небарак. Эх, ты жыццё чалавечае. Дык, кажаш, Рыгорыха галосіць. Але спамінае ўсё, як жыў Тамаш. Як жыў. Выкалупвае ўсё, што калі было. Што? От калі не еўшы быў, калі не піўшы, як жаніўся, дзяцей хаваў, як жылі ў хаце, як сварыліся, як мірыліся. Клемусь памаўчаў, аддыхаўся. Адзін раз убачыў быў, што ў мяне кніжка за папружку засунута. Дык ён на ўсю вуліцу запытаў нейкага: ці бачыў ты, кажа, каб трымаць на пупе кніжку і чытаць? І сам рахоча. Жартаўлівы быў. Ну, я пайшоў. Зачыніліся дзверы. Ноч маўчала за сценамі. Усё гэтаксама свяціла лямпа, гэтаксама пахлі смалою стружкі і дошкі. Зноў заспявалі 2 гэблі. Стукаў малаток. Яшчэ прыцемкам скончым. Дзіва што. І памаўчаўшы, дадаў Себастыян: эх, як яно ўсё робіцца. Тамаш! Эх, Тамаш! Нагнуўся аж да самай дошкі абвіслымі вусамі і выкалупліваў з гэбля стружкі. Твар у яго цвёрды, абдзьмуты ветрамі, халодны, і нічога, здаецца, не можа адлюстравацца на ім. Тое, што жыве і кіпіць недзе далёка у глыбіні. Зноў гаворыць Себастыян: сырыя дошкі. Калі ты іх, Алесь, пілаваў, это не мае. Лявон прывёз яшчэ ў дзень учора. Сырые, як ты не даганяй, все роўна некалі ўлетку Тамаша хата рассохнецца. На яго век хопіць. Алесь гулка стукае малатком, заганяючы новыя цвікі ў сырыя дошкі. Пад самы ж дзень
З усходу пачаў ісці вецер. І пасля таго, як шмат сваёй неабмежаванай людзьмі дарогі прайшоў ён, з'явілася над светам сонца. Жорсткім зрабіўся снег, калючым. Дзень стаў шырокім, і халодным бляскам твару свайго рассяваў ён і дробніў чалавечыя думкі. Пустым быў халодны бляск яго, і дробным звон мёрзлых далей. Холодная бель. У той дзень зямля прымала ў сябе тамаша. Яна была раскапана і разварочана рыдлёўкамі і ломам у адной нязначнай мясціне сваёй. Буйны жвіры гліна чырванелі сярод абязвечаных зімою бяроз у чыстым полі. На 3 аршыны ўглыб адчыніла зямля недры свае і маўчала цяжкасцю кожнай жмені пяску перад холадам усіх недарэчнасцей свету. 3 аршыны пяску парта чакалі. І нічога не трэба было больш чалавеку. Захаладзіўшыся ў дрэннай адзежы ў лесе, не баяўся цяпер холаду Тамаш. У летняй картовай жакетцы, у адных тонкіх панчохах, якіх ніколі не бачылі ногі яго. Ляжаў ён цяпер у гэтым калючым паветры, сярод голых дрэваў, сярод сотняў людзей, пад халодным сонцам, у замарожаным свеце. Паркалёвая падушка была ў яго пад галавою, а ў падушцы мята і чабор. Адзіны дар, які адно і магла прынесці старая сястра яго у гадзіну найвялікшага трагізму брата свайго. Яна глядзела на халодны твар, гэтакі белы ў рамцы сіваватай барады. Твар быў на ўзроўні з насыпаным каля ямы жвірам. Апошні раз на вяку сваім пахлі хваёвыя дошкі труны. А яна, старая, зморшчаная ад холаду, стаяла над гэтым тварам, не глядзела на людзей, не слухала іх і ўсё галасіла. Ты бывала ж ты, малы босы і голы мёрз. Ты бывала ж ты, голодным быў. А ці памятаеш ты, братка, як ты ў маладосці хворым ляжаў, а не было табе на макавае зерня, чым паправіцца. А калі ты, Тамашка, хадзіў па суседзях 6 злотых пазычаць на падатак, а як не дастаў гэтых 6 злотых і нудзеў на парозе седзячы, а як еў ты крупнік незабелены, а як каня не меўшы нёс ты на плячах жыта ў млын, ты паваліўся на дарозе. Да і малады ж ты быў, ты прыгожы, а дзе ж твая прыгожасць дзелася? А куды ж твоя сіла ўцякла? Ды бывала, прыйду я да цябе, ды парадзімся мы з табою, ды панудзімся і пагаруем удваіх. А з кім жа я цяпер слова роднае скажу? Ды чаго ж ты, родны мой, уцякаеш ад нас? Ды чаму ж ты не пажыў яшчэ з намі? Можа б ты і добра якога прыждаў бы?
А нашто ж ты, даражэнькі, гараваў гэтак многа? А чаму ж ты маўчыш, Тамашка? А ці памятаеш ты, як падверадзіўся быў за работаю? А ці памятаеш ты, як падверадзіўся быў за работаю? А як пра светлыя гадзіны за работаю не бачыў? А як не спаў ты ўлетку? А як аслабеў ты раз быў, робячы не еўшы? А як сваю нябожчыцу хаваў? І чаго ж ты выбраўся ад нас у гэтакія халады? Ды якая ж зямелька табе цяпер халодная? А чым жа мы табе не дагадзілі, Тамашка? А каб я ведала, дык не хадзіла б ніколі да цябе. Ой, ой, нашто ж гэта на свеце ўсё робіцца гэтак? Ой, ты хоць апошні раз я нагледжуся на цябе. Яна упала коленьмі на снег, перамешаны з жвірам, і прыпала губамі да яго твару. «Поднимайте труну», — сказал Миколай. Яе адвялі под руки, подняли на руках труну невысоко над землей, подсунули ближей до ямы. Разрыстаю бурою зыкаў закружылася паветра. Мядзяныя языкі музыкі доўга жылі ў халодным бяздонні зямлі і неба. І яшчэ ледзьве сціхлі яны, як нервовы жаночы голас парушыў замарожаную цішыню. І от у гэтую апошнюю хвіліну мы кажам яму наш дзякуй за тое, што ён быў маладым сярод нас усіх. Волька. Яна стаяла на накіданай мёрзлай гліне і гаварыла. І апошнія словы яе зноў заглушылі мядзяныя языкі. Яны ўвасаблялі ў сябе ўсю магутнасць свету і ўсю яго слабасць, і вялікасць усіх вялікасцей была ў гэтых зыках. Тады пачаў гаварыць Алесь. Раптам жаночы голас востра рвануўся ў халодным бляску. Не накрывайце яшчэ. Дайце мне наглядзецца на яго. Старую падтрымалі пад рукі і накрылі векам труну. Твар Тамаша назаўсёды быў закрыты ад людзей. Глуха і цяжка стукала мёрзлая зямля па труне ў глыбіні ямы. Хлопцы адышліся на край могілак і ігралі. Волька затульвала свой кароткі кажушок, адыходзячыся да музыкантаў. Алесь раптам адчуў, як нейкая пустэча на некалькі хвілін напоўніла яго,
як бы што адарвалася ў ім. Глянуў на белабародага Паўла. Той, прыгнуўшы плечы, стукаючы па мёрзлай дарозе цяжкаю палкаю, паволі ішоў з могілак, глянуў на музыкантаў. Твар Клемуся прыкмеціўся яму выразна. Як сканалі апошнія языкі музыкі, Алесь вострым зіркам акінуў насып гліны і снегу. От і ўсё. Яны стаялі вечарам каля Алесевай хаты, адчувалі на тварах мяккія ўздыхі адлежнага ветру. Мікалай трымаў у руках цэп, выдзьмухваў пыл з вусоў, атрэпваў з жакеткі асцюкі. Алесь курыў, глядзеў. Клемусь варушыў каленьмі, моцна стоячы на нагах. Алесь гаварыў: «Да вясны, значыцца». Мікалай адказваў і заўважаў: «Да вясны». Надакучыла. А дзе не надакучыць? Дзе надакучыць, адтуль пайду. Гэтак лепш, абы адно пад вясну падбярэцца, адразу пайду. За Бабруйск падамся. Я там некалі на рабоце быў, а там улетку, як пачнецца касьба, далей падамся. А на зіму? Тады тое будзе. Гадоў праз 2 ці праз 3 зноў сюды з'яўлюся, можа. Цікава тады будзе паглядзець, што за змены тады ў вас будуць. Бо гэта кот, як сядзіш на адным месцы і на тваіх вачах усё робіцца, дык не прыкмячаеш нічога. От тамаша пахавалі. А колькі тут за гадоў 3 зменіцца? Якім ты тады будзеш? Тады і ты пастарэеш. Ну, пэўна. А яшчэ праз 3 гады, якія дык ужо і цяжка табе будзе гэтак брадзяжыць. Тады тое і будзе. Заставайся тут. Чаму? Дамо зямлі, асталёўвайся. Куды ты павалачэшся? Жыві вот, а? Звыкліся неяк, усё роўна, як ты і радзіўся тут ужо. Прыйду яшчэ асталююся, будзе час. Пасля немаведама, як будзе. А калі жывы чалавек, дык і ўсё будзе. Яшчэ я ажанюся і на зямлі насяджуся. А жэніся тады, як агрыбееш. Не агрыбею яшчэ, а калі пастарэю трохі, дык тады якраз добра і жаніцца. Калі адно і застанецца, што сядзець на адным месцы з жонкаю. Цяпер у самай сіле добра і пагуляць па свеце. Упусціш, пасля не вернеш ніколі. Што, неправда? Гэта як хто думае. Гэта то праўда, як хто думае. Вядома, што адзін любіць тое, а другі гэтае. Я куды-небудзь у горад, або на работу, якую вялікую прымацавацца папрабую, каб і рабіць весялей было, як у гэтым заплеценым павуціннем Александравым гумне. Надакучыла. Размаху якога-небудзь хочацца, а то што гэта? Нічога няма цікавага, цупай гэтым цэпам, і знаку ніякага няма. Тут, каб аж гуло ўсё. Гэта, дык была б работа, а то што?
як той казаў, саматужніцтва. Што гэта на цябе сягоння найшло гэтакае? Я заўсёды гэтакі. Ці адно сягоння? Пачакай, зробім, што і тут будзе ўсё гусці, і ўсё гэта, як ты кажаш, павольнае цупанне прападзе. Братка, калі ж душа не дазваляе мне сядзець доўга на адным месцы, ну такім ужо стаў, я цягне мяне. Закурыў. Пайду ад пылу ачышчуся, прайдуся па вуліцы, можа, куды на вячоркі ўкачуся. Пайду. Пайшоў, варушачы кантовымі плячыма жакеткі сваёй. Клемусь заўважыў яму ўслед. Вясёлы хлопец. А чаму? Ён слаўны. Добры хлопец. Хадзем куды? Куды? Даволькі давай зойдзем. Давай. На змрочнай вуліцы было пуста, ў адлежную імглу падала цьмянае святло з вокон. Волька была дома, сядзела на нізенькім, пазвязваным дроцікам крэсле перад лямпаю, чытала. Узрадавалася Алесю і Клемусю, устала ім насустрач, паціснула руки. Што ты чытаеш? От тут артыкул «Праблемы мястэчак», эканамічны нарыс, зацікавілася самым загалоўкам. Ты, але шмат чытаеш? Мала. Дрэнна. Сам ведаю. Часу няма, усялякай работы, і гаспадарка, і ўсё. Адзін я. Трэба што-небудзь прыдумаць, нельга гэтак. Ну, што я зраблю? Пачала чытаць гэты артыкул, ведаеш, цёмна на вуліцах, ціха, а навокал пад снегам балота, на балоце бродячыя сабакі выюць. А тут царква маўчыць, могілкі недалёка, а на гэтым пляцы саматужныя загатовачныя шавецкія майстэрні, на суседняй вуліцы 2 ці 3 краўцы, далей хаты, гумны са снапамі, прысады, поле. Што ты хочаш сказаць? Глуш гэтакая. Людзі жывуць, ну, апярэдзілі самі сябе. Поле арэ худым канём, у лапцях ходзіць, а сам душою сваёю, ці як тут сказаць, культурны. Ты думаеш? Думаю. Адно варта як найхутчэй гаспадарку павысіць. А от плюе ў хаце, каля стала седзячы сабе пад ногі. Вот табе і культура. Пакіне зараз пляваць, адно каб як лапці хутчэй скінуў. От нябожчык Тамаш. Тамаш быў дзіўны чалавек, што раўняць. Пачала чытаць, от задумалася, помаўчала, зажурылася бляскам вачэй. На лета вучыцца, хоць што вы сабе хочаце. Добра, камандзіруем. Нейкай большай работы хочацца. А чую, што пораху мала. Нічого гэтак не будзе, не можна гэтак. Прайшла па хаце, усміхнулася Клемуся ў твар. А ты як? Чорт яго, гаспадарыць буду, засмяяўся. Я да навукі тупыя. А бух, жартуеш. Буду павялічваць капелю, каб з музыкай жыць. Хіба каб на якія музычныя курсы. Маладзец, што зайшоў, Клемуська. Калі твоя сястра прыедзе? Волька жартаўліва сказала, а я думала, што ты па мне уздыхаеш гэтым. А можа, і па табе. Дык відаць жа, неўзабаве прыедзе. Ты што, закахаўся? Ну, прызнавайся, чаго там?
Ну, а калі закахаўся, дык што там? Ну, тут чаго ты баішся прызнацца? Эх ты, хлапчанё! Закахаўся. І засмяяўся, падышоў да стала, взяў кніжку, пагортаў і палажыў назад. Расцеш ты на лес гледзячы, абы здаровы расту. Зноў засмяяўся. Ну, а ты, Алесь? Мяне смерць тамаша страсянула ўсяго. Ніколі не думаў, што гэтак выб'е мяне з каляіны, як сам не свой. А так? Ну, ведаеш жа, нічога. Добра. Всё пераверну. Мікалай Крываносы на вясну пойдзе куды-небудзь вялікае работы шукаць. А гадоў праз 3 ці 5 зноў, казаў, з'явіцца тут. Дык каб не пазнаў ён тады ні вуліц гэтых, ні людзей. Маладое пакаленне падрастае, лягчэй ваяваць усё робіцца. Іх ты, жартаўліва ўзяў Вольку пад руку. Дык каб адправілі мяне на лета вучыцца, чуеце? Ну, добра, добра. Глядзіце ж, а ты, Клемусік, не сумуй по маёй сястры, зараз прыедзе сюды. Хлапчанё ты, Алесь сказаў. Ён яшчэ от возьме, ды, жартаў не пазнаўшы, пасватаецца да яе. Можа, і пасватаюся. А што ты думаеш? Можа, табе і варта жаніцца, пасталееш. Хто цябе ведае? Волька засмяялася. Бач ты, якія парады пачаў даваць. Сват. Давайте по вуліцы павалочымся. Ціхі, цёплы вечар. Хіба куды на вечоркі закоцімся? Давайте. Бярым мяне, Клемусік, пад руку. А мне в адстаўку падавацца, ці што? А ты з другога боку. Пайшлі на аснежаную вуліцу, калыхаўся сіні змрок над чорнымі хатамі і дрэвамі. Трэба было яшчэ адгуляць вяселле. Маня і сама гаварыла пра гэта, бо не хацела адмовай укрыўдзіць бацькоў і брата. Алесь гаварыў, каб зрабіць гэты вясельны абед пасля, праз нейкі час, калі ўжо гэтак трэба, але ўсё ж згадзіўся. Маня прасіла яго не псаваць добрага настрою яе родным. Алесь адчуваў вялікую змену ў сваім жыцці. Перажывалася мяжа між 2 часткамі жыцця. Пачыналася новае, невядомае раней. Цяпер больш, як раней, усялякіх думак з'яўлялася ў Алеся. Гэтак, мусіць, і дзед мой, бацька перажываў. Думаў іначай, а перажываў, мусіць, нешта падобнае. Усё падобна. А што я зрабіў, каб змяніць жыццё, каб іначай жыць, каб не быць ва ўладзе горкага бацькаўскага лёсу? Бо дрэнна жыў бацька. Ён быў задумёны, і гэтак, як ніколі раней, сталы у гэтыя першыя дні. Шмат гаварыў аб усім з Маняю. Адчуваў з горасцю, як шмат чаго ў ім не зразумее яна, і ўпартая думка апанавала ім. Неяк іначай жыць, каб мела яна час вучыцца і зраўняцца з ім. І ў гэтыя хоць кароткія, але горкія хвіліны вобраз Ганны мучыў яго, не даваў яму спакою. Пасля спашанае думаў пра Вольку, а пасля прайшло ўсё гэта, прытупілася, знікла, прыйшла радасць
блізкасці мані. Сілу і добрае сэрца адчуў у яе. Хадзіў з ёю на адчыненыя сходы ячэйкі, хацеў, каб здружылася яна з волькаю, і новыя жаданні дзейнасці і працы апаноўвалі ім. Маці гаварыла: «Цяпер, сынок, на вясну трэба думаць пра новую хату. Вельмі ж старая гэтая, яшчэ дзедаўская». Ён адказваў: «Добра, мама», а сам усё думаў пра гэтыя мацерыны словы. Маня запытала раз: «Чаму ты неяк невыразна гаворыш маме пра хату?» Адказаў: «Невядома, як будзе, чаму? Можа, на вясну будзем перамерваць усё, і зямлю, і пляцы. У вас жа мералі ў гэтым годзе. Адзін кавалак. Усё нанава». Як ведаеш. І глядзела з вераю, сілай і каханнем у вочы яму. Гэта было апошнім адвячоркам. Цямнелі праз вокны дрэвы, неба адчувалася высокім, прасторным. Пачынаў ісці з поля вецер. Алесь прыгалубіў Маню, гладзіў па валасах. Хацелася гаварыць ёй пра тое, як разам будуць жываць гразь і крыўды жыцця. Як гэтая бацькаўская хата пакіне па сабе чорную памяць. Пачаў гаварыць ёй, доўга гаварыў. «Ты нейкі як бы сумны, Алеська. Не, так. Настрой у цябе гэтакі, зажурыўся? Пройдзем. Не заўсёды ж быць вясёламу вельмі, я гэта ведаю». Усміхнулася ціха, слаўна, як бы вінавата неяк. «Будзем жыць, Алеська, добра ўсё будзе». «Добра? Будь весялейшым». «Буду». І павесялеў. Павесялелі абое, смяяліся. Чаго ты сумаваў, кагадзе? Успомніў быў бацьку, думаў пра хату гэтую, без падлогі. Пра тамаша думаў. Бывае гэта з чалавекам, ведаеш? Цяпер пераламалася юнацтва. Поўным стала яно, на поўдні сваім стала. Слаўна мы пажывём з табою. Слаўна. Ты верыш у гэта? Бачу. Добра. Ведаеш, я от думаю, што не будзе ў нас тых дробных непрыемнасцей, якія не давалі жыць нашым бацькам. Я рада з табою. Яшчэ гаварылі шмат, доўга. Пайшлі да волькі. Ішлі змрочнаю ціхай вуліцаю. З поля дыхала ветрам, мяккім, шырокім. Абвяваў вецер твар, весяліў сэрца, сінеў змрок вечара. Каб хутчэй вясна. Шмат яшчэ вёснаў будзе. Глянула з падзякаю яму ў твар, выклікала ў яго радасную усмешку. Пайшлі ж парчэй. Што там у нас цяпер дома робяць? Не адвыкла яшчэ. Не то, што думаюцца. Бацька твой вясёлы. Так, это ён. Гаваркі гэтакім. Калі бяда якая, дык паспявае, пасмяецца, хоць на сэрцы каты скрабуць. Мой бацька не гэтакі быў. Калі што якое нядобрае, дык бывала нудзіць і маўчыць. Ішлі поплеч, цесна адно пры адным.
Як у ногу мы ісці злаўчыліся. Трэба ж, гэтак будзем ісці вялікую сваю дарогу. Слаўную дарогу. Гаворкі цяпер сталі выразнымі і нават як бы трывожнымі. Усе здагадкі былі адкінены. Усё было вядомым і даўно вырашаным. Бо ўсе бачылі, як папоўдні Ганна прыехала да бацькі. Фурман, які прывёз яе, заехаў у двор і папасваў там коня больш гадзіны, а пасля выехаў. Нават нейкімі як бы сакрэтнымі сталі гаворкі. Вестка абляцела ўсіх, і от тады Вашыновічыха пайшла да Барановічавых пазычыць сіта, муку прасеяць. Дзень добры, добра здароўе, як маецеся? Дзякуй, як вы? Жывом паволі. Што ад Ганны чуваць? Ці здарова, хаця, можа, пісала што? Барановічыха злосна паглядзела на Вашыновічыху і адказала: «Нічога, Ганна здарова, сёння прыехала ў госці. Ці бач? Але ці надоўга ж? Можа, да канца зімы. Бо Андрэй паехаў у вялікі горад давучвацца, дык пакуль там асталюецца, тое ды сёй. Бачыш, ты давучвацца паехаў, ну няхай Бог памагае, як жа, хаця выглядае Ганна, як маецца». Ганна выйшла ў кухню. Твар яе трошкі зблажэў ад таго, як быў раней, трохі на ім ляжалі сляды здарожанасці. Усмешка яе была ціхаю, задумёнаю. Адзнакі нейкай новай, невыразнай сталасці былі ў постаці яе. «Дзень добры, цётачка! Дзень добры, дачушка, як жа гадуешся?» «Добра». Трошкі паблажэла. Маці растлумачыла гэта з дарогі. Вашыновічыха дасканала абгледзела Ганну, папытала, колькі каштавала гэтая сукенка, што на ёй, выказала думку, што, мусіць, улетку яна зліняе, і, забыўшыся пра сіта, пайшла дадому, дзе чакала яе Сабастыяніха. Выразна не відаць яшчэ, але, мусіць, такі загрубела Ганна. Мусіць, такі ўжо. А наколькі прыехала? Кажуць, што да вясны. Ну, а там вясной будуць гаварыць, што да зімы засталася ў бацькі. Як табе, суседка, здаецца? Будзем бачыць. І тут пачалася доўгая гаворка, поўная здагадак, усмешак, а пасля Вашыновічыха ўспомніла бледны, здарожаны твар Ганны, яе сталасць і спакойны зірк ласкавых вачэй і змоўкла. Успомніла абед на яе вяселлі, сваяўство і сказала Сабастыянісе: «От мы гаворым, а хто яго ведае, што там у іх робіцца? У чужую душу не залезеш. Але яно відаць, нічога не відаць яшчэ. Ці ж гэта ёсць так, каб адпраўляў да бацькі жонку, пажыўшы з ёю гэтак мала? А ты падумай, хіба за гэтакі кароткі час могуць яны разлучвацца? Каб, скажам, хоць праз год якім? Цяперашнім светам можа ўсё быць. Ну, не ва ўсіх. Ты дай Божа, каб усё было добра, як бы я гэта благога ім жадаю. Дзівачка ты, суседка. От паглядзі, што пад вясну яна паедзе.
Ды дай Божа, я ж тут Богу душою невінна. І пайшла, злосна гледзячы на Вашыновічыху. А дома с суседкам гаварыла: мусіць, совсім Ганна прыехала, бо Вашыновічыха вельмі ж стараецца давесці, што пад вясну паедзе. Вядома, нейкая цётка яна ёй даводзіцца. На яе месцы я гэта гаварыла. Так што тут так ўсё ясна і вядома, няма чаго больш гаварыць. Аднак прагаварылі да самага цямна, а вечарам, управіўшыся дома, сышліся зноў гаварыць. А Ганна, тады, як пайшла з хаты Вашыновічыха, адышлася да акна і глядзела ёй услед. Радасная трывога апаноўвала яе. Як ехала яна сюды, маўчаў паабапал дарогі хваёвы лес. Адлежная сінь стаяла над ім. Пахнуў мокры мох, ледзяніўся ядловец кроплямі вады. І гэтакая цішыня і спакой, безутрапёнасць панавалі паабапал дарогі. Хата як бы змяніла твар свой. Усё было такім самым і не такім. Над печкаю вісела пазвязваная ёю ж самою некалі ўвосені цыбуля. Сухое каліўё вяргіні тырчэла перад вокнамі на вуліцы в агародчыку над абледзянелым снегам. Віхрастая страха суседняй хаты на другім баку вуліцы нагадвала выгляд ветранага дня. Яна заўважыла, што бацька з нейкім непаразуменнем маўкліва паглядзеў у вочы ёй. Госця прыехала. Раздзявайся ж, можа, змерзла, едучы? Не, сёння цёпла. А маці адразу заклапацілася і заплакала. Поблажэла трохі. Чым жа цябе і частаваць, госцейка моя? Ты ж тут кагадзе сама гаспадыняю была. І пачала ставіць усяго на стол. Абы хаця ела ты. Пасля ўсё гаварыла, ўсё асцярожна распытвала. А тут усялякія гаворкі пайшлі, плёткі ходзяць. Каб толькі чула ты, што гавораць. Бацька, грэючы рукі каля печы, перабіў: ат, пакінь ты! Мала што менцяць языкамі. Няхай сабе, горлаў не пазатыкаеш. Дык няхай сабе, але ж вельмі крыўдна. Чорт іх бяры! А што гавораць, мама? Ды от гавораць. І доўга гаварыла маці. Выцірала рогам хусткі слёзы, непакоілася, што Ганна мала есць. Ты ж зусім схуднееш, дачушка, калі будзеш гэтак есці. Бацька, не адыходзячы ад печы, сказаў: ну няхай сабе, яна здарожылася, няхай адпачне, тады будзе есці. То хіба ты ляж, паспі трохі? Уночы пасплю, хоць пагавару з вамі. Пасля думала ўсё пра гэтыя гаворкі. Непрыемна было, нядобра. І непрыхільнасць нейкая была да Вашыновічыхі, калі прыйшла тая і пачала распытваць. Пад вечар пайшла з мацерай у гумнон набіраць мякіну. Дастала мацеры з пограба буракоў. Пасля засталася адна на прыгуменні. Ішоў сіні змрок з поля. На агародах сінеў снег. Каля гумна на ўзмешку растаў за адлігу снег. Гуска і стужка зямлі чарнела каля самай сцяны. Каліва травы жаўцела з-пад снегу, нізенькая
сашчыпаная птушкамі. Ганна стаяла адна, глядзела ў сінь белых прастораў. Вечарам у хаце пачала гаспадарыць, давяла матку да слёз. От і добра, што ты пайшла замуж, а ўсё ж хто яго ведае? Што вы, мама, на чорта вы верыце гэтым плёткам? Мяне ж злосць бярэ. Ну, нашто гэта вам? Не пра гэта я. Была от дома за гаспадыню, а гэта адно госцею стала. І добра яно, і горна неяк мне старой. А гэта што гавораць, дык добра бацька кажа, горлаў не пазатыкаеш. Абы адно няпраўда была ўсё гэта. Тады Ганна разлавалася. Не гаварыце, мама, больш гэтага. Ліха ведае, якою дурною выдумкаю мучыць і сябе, і мяне. Маці пачала ставіць на стол вячэру. Адчуванне прытульнасці грэла Ганне на сэрца. Брат жартаваў, смяяўся, гаварыў з бацькам аб сетцы з жытняй саломы, у якую занадта шмат пушчана было канюшыны. Ганне ён сказаў: «От я тебе заўтра сечку рэзаць пастаўлю». А яна адказала таксама жартам: «А чаму? Пайду і буду рэзаць». Маці не зразумела жарту. «Куды ты пойдзеш? Нарэжу тебе з цябе». Бацька засмяяўся, устаў, апрануўся, пайшоў з ліхтарняю глядзець коней. Кашляў, ходзячы па двары. «Хіба ты, Ганна, спаць лажыся? Пасяджу, адпачывай». Я не ўтамілася, здарожылася, сама ж казала. Ай, нічога. Хацелася ёй узяцца за якую-небудзь работу. Дзе гэта скрынка гэтая з-пад лавы дзелася, што вяргіню на зіму яе выкопваем? Вынеслі недзе на двор. А вяргіня? Забыліся выкапаць. Не ў галаве было, то сёе, то тое, забыліся. От, бывала, як ты глядзела. Чаму ж вы? Яна ж змерзла. Ну, што ты зробіш? Пайшла з кухні ў цёмную хату. Падышла да акна. У агародчыку на змрочным снезе чарнела каліўё мерзлай вяргіні. Назаўтра Юліку Барановічу было дрэнна з нагою. Вільгаць гэтая, адліга, дык яно і горш. Ой, мусіць, надоўга гэтакае надвор'е, каб на яго агні. Хоць холодна, але як суха, дык яно лепш. Каб яна сперунела гэткая жытка, каб яна Бог даў. Ой, Божа ж мой, Божа, жыццё закончу. Хіба, тата, гэтак баліць? Ой, баліць. Сядь хоць пасядзі каля мяне, дачушка. Ніколі ж гэтак не балела яшчэ, хоць ты канай вазьмі. Усю раніцу ён стагнаў, круціў нагу суконкамі, укрыў кажухом, стараўся не варушыць ёю. Пад поўдзень сцішыўся і задрамаў. А пад вечар зноў пачаў стагнаць. Я вам, тата, натру нагу спіртам. Няхай, дачушка, не трэба, ой, не трэба, няхай ужо так начуе, не канешне яе варушыць нанач. Можа, за ноч сцішыцца, але калі не, дык заўтра зранку. Можа, гэта я і захаладзіў яе па гэтай вільгаці цягаючыся. Няўжо гэта мне суджана ўжо на печы век свой векаваць? Хіба ідзі, дачушка, пазаві дядьку Вашыновіча.
Няхай хоць пагаворыць са мною пра гаспадарку, мне весялей будзе. Кум прыйшоў пасля вячэры. Тымчасове, што это ты закідаўся? Захаладзіўся. А ў мяне сам жа ведаеш, нага гэтая, каб яна спярунела, кара нейкая, ды годзе. Баліць і баліць, і неяк аж тузае. Дрымціць? Але это мурашкамі трэба націраць. Як гэта? Узяць мурашак у макацёр, расцерці іх качалкаю, каб аж сок тымчасове з іх пайшоў, а пасля ўкінуць у бутэльку і наліць спірытусам. Дык яно, калі настаіцца, дык гэтаю настойкаю ўзяць ды націраць. Я ж ведаю. Можа, і добра. Я табе кажу. Чаму ж кумок мне раней не параю? Я сам кагадзе пачуў пра гэтую практыку. Это мне Нестер Крывасёлкаўскі казаў у нядзелю на месте. Тымчасове кажа, самае лепшае лякарства. Боль выганяе зусім. Хлусіць не павінен. Што я яму тымчасове за інтэрас? А як жа гэта лавіць гэтыя мурашкі? О, ён мне і гэта тымчасове расказаў. Узяць, кажа, трэба улетку бутэльку, ды капнуць у дне малака салодкага, каб яно пахла ім. А бутэльку тымчасове уставіць у мурашнік, усю тымчасове ўсадзіць. Малоко пахне, дык яны паўзуць у той бок, падпаўзе гэтая мурашка да бутэлечнага, тымчасове горла панюхае і пойдзеш гіляць сабе, пане мой, у бутэльку, а там пляснецца на дно, дык тымчасове. Там ёй і фарфар. А, не ведаў я раней. От жа ж! А можа, і памагло. Тымчасове дастаць, дзе трэба. А пытаць, дзе трэба, у людзей павінна быць. Чаму не? Сярод у людзей павінна быць. Ага, у каго ж гэта тутака запытаць? Тымчасове Ганна, як прыйшла да мяне ў хату, дык я ж не бачыў яшчэ яе. Паблажэла трохі. Але, вядома ж, тымчасове гэта... Ну, але... Як жа хаця ёй там паводзіцца? Я не ўспеў тымчасове нават і распытаць, як мае быць. Мікалай, крываносы, якраз сядзеў у мяне. Разлічвацца прыйшоў. Я яму яшчэ паўрубля быў вінаваты за казьбу. Прыйшоў разлічыцца, усе даўгі, кажа, тымчасове сысквае з людзей. З усімі разлічваецца, хто яму вінават, каму ён тымчасове вінават. От пераломіцца, кажа, тымчасове, зіма на сонца, дык падацца, думае, ад нас некуды. От бо чалавек, а? Каб яго прывязаў, дык тымчасове на адным месцы не ўседзіць. Ай-яй-яй, а? Ну, што гэта за чалавек? Як непрыкаяны які, а тымчасове асуджаны які валачыцца па свеце. От бо натура ў чалавека. Ну, але ён гэтакі. Тут жа тымчасове яму і зямлі хацелі даць, каб ён адно захацеў. Ён, сказаць, чалавек не кепскі. Крыўды тут ніякая нікому не зрабіў, от што. Жыў бы сабе. Ну, што ты яму зробіш? Яму нават тымчасове Алесі гэтае гаварыў тымчасове, значыцца, выразна, каб браў сабе кавалак зямлі, ды і гэтае. Дык ён ліха яму, рукі атрэпае, як ад чаго ліхога. Натура гэтакая. Тымчасове ён і не гультай, не скажу. На што тымчасове гаварыць? Ён робіць, працавіты хлопец. Робіць, ага.
Я дык думаю, гэта тымчасовек той казаў на мой дурны розум, дык чалавек, які гэтак лішне мудруе, сам не ведае, чаго ім тымчасовек хоча, сам не ведае. Хто гэта? Мікалай, але ён сказаць і не мудруе. Як гэта не? А што ж гэта? Натура гэтакая ў чалавекам. Тымчасове натура натураю, а калі трэба, дык трэба. Тут жа яму ніхто кепскага не хоча. От ён, брадзяга, гэтакі ўдаўся. А як жа? Алесь яму выразна казаў тымчасове: так і так, не хочаш? Не, кажа, не хачу. Што ж ты яму кол на галаве будзеш часаць? Ты ж яму тымчасове кала на галаве не зачэшаш? Ну, але дык той іначай. Ажаніўся, гаспадарыць сабе. Бацька тымчасове быў рамеснікам, а ён за зямлю ўзяўся. Мае розум. Сказаць, ён хлопец тымчасове не дурны. Не, ніхто на яго гэтага не скажа. Ён, што это тымчасове светам круціць, дык потом для гэтага галава ў яго ліха яму варыць, а? Варыць. А што тутака тымчасове кажуць, що еды тое, дык яно... Ай, што галава, то розум. Ну, але... Кашляць нешта пачаў. Захаладзіўся, дык от... А, пра Ганну. Надоўга ж яна хаця прыехала? От, месяцаў 2 ці 3, можа, пабудзе. Учора прыехала. А сягоння раніцою ад яго ліст прыйшоў. Прыйшоў? Але... От, бо цяперашнія маладыя пішуць сабе тымчасове адно аднаму. Малайцы, яй права. І зараз жа яна яму адпісала. Ну, а што ж, дзякуй Богу, села і адразу пачала адпісваць. Тымчасове ў іх маладых цяперашніх іначай. А гэта як да каго? Іншыя малады, ды нічога не гэтае, як да чалавека. Андрэй не гэтакі, ён сталы, разумны. Анна кажа, што вельмі ж ён яе глядзіць. Расказвала. Ну, дык ён жа вучаны. Больш паедзе вучыцца. Ці ўжо, можа, і паехаў. Яму тымчасове відней. Яму што тут можна сказаць? Наша тымчасове дзела гэтакае, спакойнае, гаспадарскае. Намогся больш вучыцца. А за каго тымчасове ён ужо вывучыцца? За інжынера, Ганна расказвала. Ого! За інжынера! Ну, каб усё добра было, тымчасове, калі Ганна і пабудзе дома, дык не Бог тут ведае, што калі гэтак. А то пачалі гаварыць, а тое, а гэтае, адно паслухаць. Ой, людзям жа абы языкамі мянціць. Тымчасове, ну, але я ўжо казаў. Ну, што ты зробіш? Ат! Пагавораць ды сціхнуць. Языкоў тымчасове не папрывязваеш. Дзе б ты бачыў? А я думаю, хто яго ведае, кажуць, прыехала, а тымчасове гаворкі гэтыя пайшлі. Ажно ж за інжынера? За інжынера. Ого! Ну... Ой, адно, каб
як нага прайшла. Спірытусу гэтага з мурашкамі, каб кумок тымчасове дастаць адно. А пытаць, дзе па людзях трэба. Дык, значыцца, Ганна паедзе пад вясну. Вашыновіч пайшоў дадому пад поўнач, несучы ў сабе і зайздрасць, і абыякавасць да ўсёй гэтай справы. Я ніколі гэтак не думала, ніколі гэтак не пісала, як цяпер. Не ведаю, што са мною робіцца, і, мусіць, не заспакоюся я, пакуль не будзе ад цябе ліста. Каб ты адно ведаў, якія гаворкі пайшлі тут пра нас з табою, што гавораць, мама плача, а тата нічога. Але бачу, што і ў яго на сэрцы скрабе. Мама вельмі нудзіць. Мама кажа, што і раней пачалі гаварыць, як толькі дачуліся, што я маю прыехаць дадому. Як гэта дачуліся? Гавораць, што ты мяне кінуў, што цяпер усе маладыя гарадскія гэтакія. Я маму супакоіла трохі, але ўсё роўна яна нудзіць, бо яна і сама не ведае, каму верыць і што ёй думаць. Калі я прыехала, дык адразу нічога не разумела. Пачалі частаваць, мяне клапаціцца, але неяк вельмі сумным мне гэта ўсё здалося. А пасля я ўжо дачулася. Мама сама расказала мне пра ўсе гэтыя гаворкі. Я буду ўсё чакаць, калі паеду да цябе. Ты як-небудзь пастарайся, хоць табе і цяжка будзе, я гэта ведаю, каб мне больш як да канца зімы тут не быць. Бо тады не дадуць мне па вуліцы прайсці, ўсё будуць гаварыць. А ўрэшце, як сабе хочуць, можа, табе вельмі цяжка будзе, дык як-небудзь перабуду. Ты адно не забывай мяне. Ведаеш, усё неяк у хаце змянілася, неяк і кухня, здаецца, іначай выглядае. Тата абгабляваў тую лаву, на якой я, бывала, малако цадзіла. А Вяргіня ў агародчыку на вуліцы змерзла. Не было каму тут яе выкапаць. Вельмі шкада мне Вяргіні. Брат смяецца, кажа, што ён тут на гэтай самай градцы, дзе расла Вяргіня, на спробу пасея нейкіх новых буракоў. Будзе глядзець, як яны будуць расці, ці варта іх больш сеяць. Жартую ўсё з мяне. А каб я была дома, дык сярод буракоў і Вяргіня расла б. Было б зусім весела глядзець праз акно. Прыехала я добра. Папоўдні яшчэ больш пацяплела, зусім было адліжна стала і зусім цёпла было ехаць. Усе кажуць, што я паблажэла з таго часу, як мы з табою паехалі былі адгэтуль. Напішы, ці ты выехаў той самы дзень, як і я, ці яшчэ на дзень застаўся быў. Што яшчэ табе пісаць? Завуць усе дома мяне госцею, вельмі клапоцяцца пра мяне. А мне неяк радасна і хочацца плакаць. Бывай здароў, не забывай мяне, 10 снежня, Ганна. Это я напісала ўчора вечарам, а цяпер раніцою прыйшоў ліст ад цябе. Я прачытала, родненькі мой. Адпішу табе, трохі пачакаўшы, цяпер неяк не магу пісаць. Тату сёння баліць нага, енчыць, стогне. Раней дык нічога гэта ўсё было. А гэта я адвыкла, дык неяк страшна робіцца. Туман на дварэ густы пайшоў, дык яму горш робіцца. Пайду сёння рабіць што, буду мусіць з мамаю крупы дзерці ў жорнах. Брат досвідкам уставаў малаціць, а мне ўсё не спалася. Усё новым, інакшым, як было, здаецца мне.
Хацелася ўстаць разам з братам, але не хацела непакоіць маці, падумала б, што я хворая якая, што не спіцца мне. Гэтак і ляжала, пакуль мама не паднялася. На дварэ ўсходжваецца вецер. Бывай. Гануся моя, пішу табе з дарогі. Выехаў у той дзень, як і ты. Не меў часу напісаць табе перад самым выездам. Дрэнна пісаць у вагоне, але затое якая шырыня думак. Цяпер я цвёрда рашыў на інжынера вучыцца. Краіна наша гэтулькі перспектыў мае наперадзе, гэтулькі працы чакае. Я цяпер зусім упэўнены, што, будучы інжынерам, я буду адчуваць сябе на сваім месцы. Я ўпэўнены, што я знайду тут сябе. Якая шырыня бяжыць за вокнамі. І як сябе адчуваю я цяпер вольна. Калісьці, як жыў яшчэ я дома, і часта быў галодны, і зімою дрэнна адзеты, тады здавалася мне, што будзе самае вышэйшае дасягненне маё. Калі я сам выйду з гэтае беднасці і выведу з яе сваіх бацькоў, калі я і яны пачнём жыць па-чалавечы. Нават думаў яшчэ гэтак, калі першыя гады вучыўся. Пасля прыйшло іншае. І цяпер зусім сфарміравалася. Памятаеш, мы гаварылі пра гэтае з табой у першыя дні, калі жылі разам. Цяпер усё тое, што бяжыць і кружыцца за вагоннымі вокнамі, ляжыць перада мною. Вось чаму мяне вельмі ўзрадавала ты, тады, калі сказала, што ты таксама хочаш вучыцца. Вялікая будучыня перад нашай краінай. Тое, аб чым мы з табою тады гаварылі, што паднявольвала асобу чалавека, плавіцца і пераплаўляецца. Гэта ўжо яскрава прыметна, цяпер нават і сярод сялянства, не гаворачы пра горад. Матэрыяльныя перашкоды, якія стаяць тут перад чалавекам, жывуцца. Мы знішчым сваю беднасць, от чаму перад гэтакай перспектывай я ўвесь напоўнены нейкаю бураю работы. Я буду старацца ў горадзе, зараз жа прыехаўшы, взяцца за заканчэнне свае дыпломныя працы. Это дасць мне магчымасць лёгка пачаць вучыцца некалі на лета. Не ведаю, як давядзецца мне ў горадзе, але самае страшнае перажыта. Бывала, і босы хадзіў халады, і галодны рабіў, і не адзеты зімою, але ўсё прайшло. Адно, што бацькам не магу ніяк памагчы, сама ведаеш. Але ўсё ідзе да лепшага. За ўчарашні дзень я ўтаміўся, але спаць не магу, нейкая нервовая ўзбуджанасць не дае. Гэта ад навіны. Выбраўся ехаць, пакінуўшы службу. Грошай маю мала. І так усе абставіны. Всё ж добра мы прыдумалі, што ты паехала да бацькоў. Спакайнейшы буду я. Ды і табе будзе лепш. Можа, бацькам гэта і не падабаецца, але пасля самі ўбачаць, а можа, і цяпер зразумеюць. Калі-небудзь прыеду, дзе я зямлю мераў. Цяпер хочацца шмат пісаць, каб усё напісаць. Думкі бягуць, ахапляюць усё, гэтакі настрой. Як мяне спаткае вялікі горад. Памятаеш, як табе ў першыя тыдні хацелася дадому, хоць на 2 дні паехаць хацела. Гэта і ў мяне некалі было, калі вучыцца паехаў. Сумаваў па старой бацькоўскай хаце, роднаю здавалася нават салома, расцярушаная каля ганку. Прыехаўшы, буду пісаць больш пра ўсё, пра свае поспехі і няўдачы. Пішы мне да запатрабавання на 12-е паштовае аддзяленне.
Бывай здарова. 8 снежня. Андрей. Твой ліст быў вельмі нейкім сталым. Ці я і сама не ведаю, як назваць яго. Я некалькі разоў яго чытала. Не ведаю, як адкажу табе на яго. Я вельмі рада, што ў цябе гэтакі добры настрой, і ўсё табе гэтакім добрым здаецца. Тыя кнігі, што ты мне параіў чытаць, я патроху пробую чытаць, але немного, бо памагаю маме. Вечарамі хіба, а днём раблю з мамай усялякую работу. З усім, што ты пісаў, я згодна, і мае думкі гэтакія самыя, але я, можа, ніколі не гаварыла табе пра гэта. Я ўсё шкадую Вергіні. Здаецца, жывая яна была. І самохаць яе са свету жылі. Табе, можа, не цікава пра гэта? Можа, ты пасмяешся надо мною, але я пішу табе, бо неяк усё думаецца пра ўсё гэта. Маме адной цяжка рабіць, і брату, мусіць, трэба будзе жаніцца. Гэтак мама ўсё гаворыць, але брат вельмі ж малады яшчэ нават на прызвах не быў, і сам ён не хоча. А маме цяжка. Дык недобра неяк усё гэта ў хаце. Тату з нагою лепш стала. Сёння зранку хадзіў па двары, нешта ў гумне рабіў. Гаворкі пра нас з табою трохі заціхлі. А можа, гэта я не чую іх, бо нікуды не хаджу. Кожны вечар дзяўчаты збіраюцца на вячоркі, а мне неяк нядобра ісці. Хоць часам і хацелася б пайсці. Тут ходзяць гаворкі, што на лета нанова будуць перамерваць усю зямлю, будуць высяляцца некаторыя на пасёлкі, некалькі хат заснуюць камуну. І ў нас у хаце нават была гаворка. Брат кажа, што тады не трэба было б яму супроць свае волі жаніцца. Не ведаю, ці гэта ён стала гаворыць, ці гэта толькі пад настрой. Жыву я да часу неяк, гэтакі настрой у мяне. Не магу ні за што, як мае быць, узяцца. Пішы мне, як табе паводзіцца там, у вялікім горадзе. Пішы пра ўсё. 15 снежня. Ганна. Першыя дні мае тут поўна былі непарадку і клапатлівасці. Нікога знаёмага тут у мяне няма, дык пакуль я знайшоў, дзе прыпыніцца сабе, хоць да часу, дык вельмі давялося клопату ўжыць. Застанавіўся я ў агульным памяшканні для студэнтаў Энскага інстытута, жыў там некалькі дзён, а цяпер перабраўся на кватэру, вельмі добрую, адно што цесную. Это пярэдні пакойчык, малюсенькі, у нейкім белым казённым доме. Праз яго праходзілі з параднага ходу ў дом. Цяпер парадны ход забіты наглуха, і пакойчык заставаўся без патрэбы. Кватаранты зрабілі, там былі клеці для сябе. Я наняў яго за вельмі малую цану. Добра. Ён мае 4 крокі ўшыркі і 5 у даўжкі. Цяпер узяўся ўжо за работу. Цэлымі днямі сяджу ў бібліятэцы, за зіму думаю скончыць працу, а тады не будзе ніякае перашкоды залічыцца зноў у студэнты. Цяпер я ў адным месцы стараўся наконт работы. Вельмі можа быць, што достану яе. Тады можна будзе зарабляць у месяц рублёў 40, а то можа і 50. А яшчэ ў другім месцы ўжо маю работу на рублёў 10-15 у месяц. Дык тады можна будзе і табе прыехаць.
Я ж ведаю, што ты не з раскошы і можаш і з недастаткамі мірыцца. Всё ж таки добра, што я паехаў. Памятаеш, як я хістаўся? Ды і абое мы мелі думкі, што не трэба мне кідаць гатовыя службы, больш-менш спакойнага жыцця і нават забяспечанасці матэрыяльнай. Але нешта не дае мне ўсё спакою, цягне мяне. І добра, зусім добра, што перамог гэтыя страшныя думкі, паехаў. Праўда, што той ліст быў нейкі, як ты пісала, сталы. Настрой быў гэтакі, узнятасць настрою, імчанне думак. Это часта бывае са мною. Дык напішы мне, як ты думаеш пра тое, каб прыехаць табе сюды. Пражывём, можа, і не прыйдзецца табе і сядзець у бацькоў да вясны. Вельмі гэта добра будзе, калі усялякія там гаворкі пайшлі. Я ведаю, што табе прыкра ад гэтых гаворак. Калі ўсё аформіцца добра, і калі ты будзеш згодна прыехаць, дык я напішу табе, калі выязджаць, у які дзень, каб мог тады спаткаць цябе на вакзале. А то ты прыедзеш і не ведаць меж куды падацца. Яшчэ наконт грошай на дарогу. Мусіць, давядзецца табе папрасіць іх у таты, бо ў мяне, мусіць, не хопіць. Але гэта яшчэ невядома, тады буду бачыць. Можа, тату будзе і непрыемна, бо яму ж нагаварылі былі. Ды ён і сам думаў, што я вельмі многа зарабляю. Я ж сам чуў гаворкі, што ты за мяне пайшла панаваць. Неяк усё ўспамінаецца цяпер, думаецца пра ўсё гэта. Я твае лісты ўсе атрымаў. Падабаецца мне, як ты пішаш. Зусім не гэтак, як звычайна гаворыш. Паводле лістоў нейкай іншай здаешся, вельмі сталай, разважлівай. А ты ж усяго і ёсць моя малюсенькая Ганулька. Гануся, пішы. Я думаю, што неўзабаве ўбачымся. Калі прыедзеш, дык зіму і лета, яшчэ тую зіму давядзецца жыць тут. А тады на практыку буду выязджаць. Але да гэтага яшчэ далёка, і многа раздумаць над гэтым не буду. Неўзабаве зноў чакай ліста, буду пісаць часта. Цяпер вечар. Кагадзе прыйшоў, змёрз і грэюся. Тут халады. Бывай здарова! 20 снежня, Андрэй. За вуліцамі, за хатамі, над лясамі і полем узыходзіў месяц. Вечорнае неба было чыстым і шырокім, прытульна і вольна скрыпеў снег пад нагамі, але была зімовая цеплыня і спакой. Ганна паволі ішла вуліцаю, рассеянымі зіркамі акідала хаты, яшчэ не сцямнела зусім, і востра вырысоўваліся ў небе вельмі выразныя абрысы далёкіх і блізкіх дрэваў. Далёкія кусты ледзьве цямнелі няроўнаю стужкаю за полем. Усё маўчала і слухала. Ганна адна была на вуліцы. Асалода ад гэтага спакою поўніла яе. Раптам утрапенне пачуццяў ускалыхнула яе. Абое яны памкнуліся былі прыпыніцца, нават несвядома, на адзін найкаротшы момант зрабілі былі гэта яна і Алесь, што прайшоў насустрач. Пасля пайшлі, і цяжка было Ганне разабрацца ў наступныя хвіліны ў сваіх пачуццях і ў вострай трывозе сваёй. Адно сказала «добрый вечар» і пачула яго гэтакі знаёмы голас «добрый вечар».
Як дайшла да сваёй хаты, прыпынілася на хвілінку ў варотах, не азірнулася назад, а паглядзела на верхавіны высокіх дрэваў на чыстым вячорным небе. Сёння ж напішу пра гэтую трывогу сваю Андрэю. Але прыйшоўшы ў хату, пасядзела моўчкі каля акна і на доўгі час пахавала ўсё гэта ў душы сваёй. Алесь жа выйшаў у сад, глянуў на паплавы за ім, на ружовую стужку захаду над чарнатою лясоў. Адчуваючы, як у вострым смутку сціснуліся грудзі, увайшоў у хату. Маня, хадзем гуляць. Куды? Хадзем от, апраніся. Взяў яе пад руку, пайшлі яны вуліцаю, поўнаю гучнай цішыні. Ледзьве ружавеў захад. Да часу мы гэтак, Маня, жывём. Як да часу? Гэтак, як цяпер? Пра што гэта ты гаворыш? Гаварылі хату ставіць новую. А я падумаю яшчэ. Чаму? Каб усю гэтую вуліцу да гары нагамі перавярнуць. Што ты думаеш гэта? Нічога мне не ўцяміць. Ведаеш, от гаварыў я з табою каморнікаў выпісаць на лета. І папрацую ж я. От як. Прайшлі ўсю вуліцу, вярнуліся назад. Захад пацямнеў, стужкі лясоў, відаць, сталі выразней. Юрка і Юзік весела марозілі рукі, стараючыся з-пад мёрзлага снегу ляпіць снежкі. Нашто вы рукі марозіце, жэўжыкі? Снег цёплы. Это спачатку рукі мерзнуць, а пасля ж гарэць пачнуць, як разагрэюцца ў снезе. Ну, я і права. Каб я так жыў, што праўда. Ах вы жэўжыкі! Чаму? Яны пайшлі ўслед, усе прыпыніліся каля хаты. Што вы цяпер робіце? Вучымся. А я яшчэ і тату памагаю ў гумне. Я памагаю, кагадзе коня паіў. Ты ж вядра са студня не дастанеш. Уга, не, лепш нават за цябе. І ўсе засмяяліся. Маня глядзела на іх абодвух малых, радасна неяк прыхільна, з добрай усмешкай. Але жартаўліва падхапіў іх кожнага пад паху, падняў і паставіў на зямлю. Лёгкія вы якія. Я за Юрку цяжэйшы. Зусім ты за мяне не цяжэйшы, бо і цяжэйшы. А як жа вы ведаеце абодва? Мы важыліся яшчэ ўлетку. Дык я ж і быў цяжэйшы. Не, я. Вы абодва роўныя. Зноў падхапіў іх, тыя рагаталі. Ай, пусці, я лезь! Яшчэ надарвеся, мы ж цяжкі. Я... Мала што ты гаворыш. От паглядзіш, ну, возьмеш. Пагладзіў іх абодвух па галовах. Расціце, сынкі, расціце, браткі, вучыцеся. Вырастайце, выростайце моцнымі дужамі. Расціце. Выростайце. Бежыце дадому, не мерзніце. У хаце запаліў агонь, мацеры не здаровілася, спала, укрыўшыся ўся ватовымі вопраткамі. Маня пачала брацца за нейкую хатнюю работу. Пачакай, Маня, пасядзі. Чаму? От пасядзі, пагаворым. Сеў каля яе, абхваціў рукамі яе галаву, цалаваў валасы, твар.
Абое свавольна паглядалі на ложак. Ці не прачнулася маці. Чуеш, Маня, гэта ж паўната жыцця. А часам ты сумны нейкі бываеш. Мала што. Ты на гэта не глядзі. І яшчэ галубіў яе, забываўся на ўсё. Пусці, Алеська, я буду рабіць што. Всё роўна ўсяго за век не пераробіш. Пачакай. Хораша добра глянула яму ў твар. Яшчэ хадзем гуляць, Маня. Добра. І яны пайшлі ў вячорны спакой бачыць і слухаць, як востра жыве ў ясных далях замарожаная снегам зямля. У той дзень ішоў адліжны вецер. Сініх лясоў, заснежаных даляў. Густы і вясёлы быў вецер. Спявалі дрэвы безупынную мелодыю сваёй ветравой волі, пахлі вільготнай карою. Гойдала вецце ў неабсяжнасцях неба, пахлі лясы, хвоі і мох. І свежы ядловец весяліў вочы, дарогі губляліся ў празрыстасці даляў, і гэтакія глыбокія, гэтакія сінія былі і стужкі неба і зямлі на даляглядах, як дзяўчыніны вочы. У тым самым даўнейшым рудым гарнітуры з вузенькім каўнерыкам была яна. Думала, клапацілася, і маці каля яе, і сумавала, і радавалася, губляла свае матчыны слёзы, апошнія клопаты свае аддавала дачцы. Вы, мама, не плачце, это нічога, так гэта я, ты на мяне не глядзі. Перад вокнамі на двары брат высцілаў у возе сядзенне. Ну, то чаго вы, мама, плачаце? Добра яно. Але ўсяк думаецца, тады дык ехала недалёка ў свой горад. А гэта за свет немаведама, дык мацернаму сэрцу і горка. Бацька кульгаў па хаце і быў вясёлы. От табе і пагаварылі, языкамі папамянцілі. Цяпер усякаму скажу, это не то што... Дядька Вашыновіч тупаў на двары каля саней, стараючыся памагчы. У хаце чуваць быў яго голас, і якім родным раптам здаўся гэты голас. Тым часове заварацень слабы, гатоў лопнуць. Брат адказваў, не лопне. Ай, глядзі-ка, по дарозе важдацца не давялося. Бацька пайшоў з хаты, прынёс у сані бярэма сена, стаў вымошчваць у нагах. І якія ж у яго слаўныя, родныя маршчыны каля вачэй і на лбе. Всё было гатова. Куплены ў горадзе лазовы кошык, замкнёны зялёным замком, быў перавязаны тоўстым шпагатам. Маці клапацілася. Ці хаця ж усё там тваё цэла за гэты час? Цэла будзе. Гаспадыня хаця ці пільнавала там? Пільнавала. Можа, ты нядобра і зрабіла, што, едучы сюды, не ўзяла з сабою хоць самага лепшага? Цэла будзе, сёння пазабіраю. Цяжка табе будзе там, у поезд. Брат паможа. Хіба што? Анна сядзела каля стала. Кагадзе што разднела, сані яшчэ не гатовы былі. От добра, што бацьку з нагою лепш. Аля, я табе яшчэ малака прынясу. Не трэба, мама, годзе. Хаця ж пішы, як заедзеш. Добра.
А то нам тут усяк думацца будзе. Вядома, ўсё здаецца, вам маладым можа іначай. Можа, што і не ў галаве, а нам рупіць. Кланяйся ж там Андрэю. Улетку прыязджайце, калі будзе як. Добра, мама. Няхай ён калі напіша. І пайшла маці, заклапочаная, у кухню. Зараз трэба будзе садіцца ў сані. З кухні мацерын голас. Што б табе гэтакае прыдумаць, апрануць наверх, каб цяплей табе было ехаць. Ой, сама не ведаю. Лёгкі туман, ледзьве прыметны за вокнамі. На вуліцы чуваць галасы, здаецца, гэта пахне жытам і сенам. Ганна падышла да акна. Чарнела над снегам сухое каліўё замёрзлай вяргіні. Моўчкі глядзела на яго, села зноў за стол. Калі ж гэта я зноў прыеду сюды? І ці жыў будзе? Ці жыў будзе тады бацька? Ці жыва будзе маці? Ой, і як будзе тады брат жыць? І гэтакаю прытульнасцю павявае тутака ўсё. І гэтакі шырокі вецер. Яшчэ раз дастала, каб перачытаць ліст Андрэя. Папрасі бацькоў ад мяне, каб выбачылі, што я не прыслаў табе грошай на дарогу. Няхай зразумеюць, няхай не крыўдзяцца. Я выйду цябе спатыкаць у той дзень, калі павінна ты прыехаць. Калі ж цябе не будзе, я выйду ў наступны дзень. Скажы бацькам, што я дзякую ім за цябе. Работу я дастаў, і мы пражывём не вельмі гаруючы. І гэта скажы бацькам. Я буду старацца, каб табе тут было добра. Адно ты кахай мяне гэтак, як кахала. Перад намі шырокі прастор будучыні, перад намі усё наша. Хутчэй жа будь тут, родная моя. Я люблю цябе.